Вітаю усіх. Зараз будемо починати. Яшчэ раз перапроверка. Прадпрагляд ёсць. Гук ёсць. Падаецца, працуе. Вітаю. Добрый дзень, вітаю усіх. Сёння працягваем далей гісторыю нашага гобліна Стыкса. І справа ў тым, што я думаю, што наша гісторыя набліжаецца да канца. Вітаю, Рэгана, вітаю. Карацей, гісторыя набліжаецца да канца, і я вельмі на гэта насамрэч спадзяюся з-за таго, што мы маем вельмі паўтараючыся цыклы збора гэтай самай збора кварца, які ага. Добра. Зараз мне падаецца, што мы нам перазапусцілі магчымасць паразмаўляць з імі, альбо я просто не паразмаўляў з імі ў папярэдні раз. Мы ратуем свет, ці зноўку, як звычайна атрымаецца. Хутчэй за ўсё у нас пачынаецца наступны, ну там нават пад гэта намёкі ёсць. Мы зараз просто будзем яшчэ адзін раунд збора гэтага самага кварца рабіць. То бок, па сутнасці, адзін узровень такі прям сюжэтны, а астатнія ўзроўні па гэтаму самому, па адкрытаму сусвету. Але нават у адкрытым сусвеце можна было аформіць дыалогі вакол гэтых самых, вакол кропак, дзе мы кварц збіраем, то бок невялічкія катсцэнкі дадаць, то бок расказваць гісторыю, але гэтага няма. То бок быццам бы, ну, зрабілі касцяк асноўную, як яны планавалі, як гэта будзе гуляцца. Але мне падаецца слаба. Ну, то бок просто не дароблены канкрэтна сюжэт, а вось сюжэт якраз такі ў Стыксах быў, і харызма Стыкса гэта было асноўнае. На жаль, вось тут слабавата. Styx, if someone asks, I was never here. Don't touch anything then. I'm not taking the blame for whatever it is you're doing. Він каже, калі хто б не спытаў, мяне тут ніколі не было. Што ён робіць у пакоі Хелідрін? Па-моему, Хелідрін, ну, па-моему, гэта пакоі Хелідрін. Што ён тут робіць, незразумела. Appreciate you handling the amber sources. It's making a real difference. Already heard. Guess news travels faster than I thought. I have my ways, but I'm short on new leads for now. Come by later. Anytime. О, ён нават не выдасць дадатковых квестаў? Hey, Jarak. Seen any changes among the dark elves after all the crystallized pure amber we gathered? You care about that? Is А, that не, little выдал. quest of ours your way of making up for the green plague? So now's the time to talk about that? There's nothing to talk about. Just things to deal with. Speaking of, I managed to find new Не, ён crystallized выдае amber ўсё ж такі sources. наступны Two такі on ж the квест. wall, one near the tavern, the other by the garrison, and two more in Turquoise Dawn. One near the sawmill, the last deep in Orc territory. Guess I'll take that as your way of absolving me then. Thanks for the spots. Я разумею, чаму тебе распачала ў нечым новая гульня, але ў мяне апошнія тыдні настолькі праца вымае мозг, што вось гэтыя цыклы швэнданне пад сталамі і па дахах за кварцам мне якраз, бо на нейкі сюжэт у мяне ўвечары рэсурса ўжо няма. Так, я разумею. Тыпу, гэта варта улічваць, таму што чакаць-ка мы гэта там так хутка перасоўвацца. Мы так міма гэта блокі, я спадзяюся, а не будынкі, не будынкі, не горы. Карацей, я разумею, што кожнай гульне свой час, і час ад часу хочацца нешта, ну, такое расслабленае, але для Стыкса гэта слаба. Ну, тыпу, Стыкс, як, ну, самі папярэднія часткі, яны задалі тэмп і таго, што чаканне нейкія пэўныя. I have a question. Sure, go ahead. What do Зараз. humans want from us? I don't know. Your kind has been hunting us for generations, and you don't know why? It's politics, Ran. I'm just a soldier. So no, I don't know. Have you ever asked? Or even wondered why? There's a lot of things I never asked about. Look where that got me. It got you free, surrounded by allies. Not everyone is so lucky. Так. Дык вось, атрымліваецца, што для Стыкса гэта слаба, і, напрыклад, ну, калі казаць пра гульню, то складана сказаць, што о, глядзіце, якая крутая новая частка Стыкса, у яе няма ўсё, што вам падабалася ў папярэдніх частках. Ну, тыпу, яе амаль няма гэтага.
усяго гэтага менш, тое што ну можа быць камусьці падабаецца вось ну адкрыты сусвет, я хоць лічу і спрэчнай дадачай, але гэта не блага, ну тыпу я не супраць. Вось моя прэтэнзія, што адсутнасць сюжэта, ну тыпу амаль адсутнасць сюжэта. То бок з-за таго, што я яшчэ той чалавек, якому важна не тое, як я там перастрэльваюся з ворагамі, а то для чаго я гэта раблю і ў чым сэнс маіх асноўных дзеянняў. Вось гэта асноўны у чым моя матывацыя, так? Вось гэта для мяне вельмі важна, а тут яна амаль адсутнічае, ну акрамя таго, што Styx проста залежыць ад кварца, вось і ўсё. Але шкада, што мала Styxa ў гульне пра Styxa. Так, дзе ён увогуле галоўны, калі б ён проста бясконца бы трындзеў, я, можа быць, гэта ўсё прасцей успрымаў бы. А так Styxa мала, на замену гэтаму ты чакаеш хаця бы сюжэта, а сюжэта таксама мала. І ты проста швэндаешся ў цішыні за ворагамі і здабываеш кварц, вось і ўсё. So, did you get all the relics? Yeah, I even heard from some guards saying that the Black Hand was the death mark used to sentence prisoners. Што, You нешта didn't рэпліка? know that? Human justice. Not really my thing. But that hand, those condemned, kind of feels like us, no? What are you getting at? Everyone hates me. Ren's not doing much better. You're wanted. And Jarak, don't get me started. I'm just saying maybe the Black Hand could be our group's name. If we make it out. Let's make it out first. We'll name our band later. Назву для каманды у прынцыпе сфармавана. Блін, ведаеце, то бок з-за таго яшчэ і канструкцыя такая, ведаеце, сюжэта. Ён пачатку пачынаецца, ён такі тыпу мы зараз 8 будзем падарожнічаць на караблі, а разам мы каманда, так, хоць і вельмі розных людзей, ну там істот увогуле. І такі мас-эфекты гэтага сусвета, так, яшчэ і свой карабель, і свая тыпа як база, але сувязі хіміі паміж персонажамі ледзь-ледзь. То бок, ну, яны два дыялогі паміж сабой персонажы зрабілі, акрамя як са Styx. То бок, Styx размаўляў з персонажамі, ну, акрамя вось катсцэнак, так? І яны паміж сабой толькі 2 разы размаўлялі. 2 разы. Адзін раз амаль ні аб чым, другі раз пра важны момант, тыпу Рен, Арэшак, пытала, што гэта самае, што яна думае наконт, чаму людзі ўвогуле палююць на оркаў. І ўсё. Got any relics for me? I need to unwind. Relic hunting is stress relief? Goblins are weird. Or maybe it's just you. Anyway, you'll like these. They kind of trace our little story. Meaning? First, some inquisitors dug up your old dagger. The one your father gave you after your rite. Well, technically, not sure he's my father. But I wonder why they're digging into my past, though. Ask them yourself. They're in Turquoise. Інквізітори скрали наш кинджал, яким ми отримали від нашого тата яще давно. Yep. Garrison guards keep it on display. Like it means something. And the last? The first Carnage sigil. Locked up in the wall prison. Is that even worth anything? To Carnage, it's sacred. Got it. All right. Let's go dig up some trauma. Добре. Looks like you're ready for a third rune slot. That'll come in handy. Так, она дала нам слот рун, гэта таксама добра. Я магу што-небудзь упікнуць? У мяне ёсць на даследаванне, што асноўнае мне патрэбна. Тут ёсць бойкі, больш ресурсу атрымліваць. Вось, колькасць бурштана максімальная падвышаецца. Гэта добра. Hey, Ren, found your runes. Thanks, Styx. That means a lot. And sorry if I was clumsy last time about the whole shaman thing. No harm. You're a shaman too. I get why you'd have questions. And I get that you don't always have the answers. I tried to push the shaman craft. Learn more, test more. It just turned me into something else. I'm not complaining. Our life is just the sum of our choices, right? Of course. Thanks for sharing, Styx. Trusting me, it helps. Makes me feel better with all of you. Glad you feel that. I'll swing by now and then. Maybe I'll have more runes for me to chase. Or I could expand your rune slots. Feel free to come by any time. Карацей, цікавая штука, Styx пракінуў фразу такую, ён быў шаманам, так?
Толькі мне падавалася, ён не скончыў сваё навучанне. Насамрэч, як ён сцвярджае, яго пераўтварэнне ў гобліна адбылося за яго ж эксперыментаў. Я не памятаю гэтай дэталі. Я шчыра не памятаю гэтай дэталі, каб яна прагаворвалася дзесьці. Цікава. І, дарэчы, вось зараз я заўважу, мне падаецца, яе вось лакацыя, вось гэтая штука, яна прарастае. То бок, яе вось гэты частка карабля, яна становіцца ўсё больш і больш зялёнай. Мне падаецца, такога не было ў пачатку, яна змяняецца з узроўнямі. Цікава. А дзе наша гэтая дварфійка? Куды яна падзелася? Куды яна пайшла? Ну ладно, давайте тады пакуль з Рэндам размаўляем і пойдзем дварфійку шукаць. Hey, Ren, cooking up something good these days? I wish. But I heard about some new stolen runes. Some human mages want to use them to forge weapons. Like mage smiths, you mean? Let them call themselves what they want. We need those runes back before they reach their monastery. Yeah, stay focused. Got it. Do you know where these runes are? 2 by the wall, near the Zeppelin docks and fish market. Last one in turquoise, near Zeppelin's. All right, I'll check them out. Say, why do you never try to go back to Turquoise Dawn? I'm sure we could. The turquoise dawn I know is gone. I don't want to witness the empty shell the Empire made of it. Вітаю, Генчик, Fight вітанки. back, make them pay. It wouldn't bring back those who were lost. My friends, my family. Can I help you? Добре, You know, Heladrin, I feel like we never really talk, you and I. Sure, Styx. Let's talk about the ancient force that's trying to destroy the world. Oh, come on. Or about the fact you're slowly turning into quartz. Do you want to talk about that? No, you're supposed to act like everything's fine and share your backstory. That's how it works. I'm not really in the mood to play along. окей, мы ще порозмовляли. А мне питається, до речі, дварфіка ж зверху була десь. Так. Ну, коротше, нас чекає черговий раунд кварцового пошука зараз. Атрымалася адпачыць учора? Не, я учора... Так. Зараз. I'm sorry. For all of Dimitri's faults, he'll never be worse than Cyrus. You know old Cyrus? There's not a dwarf around that doesn't know about Cyrus. Fuck, I really need to travel more often. I'll take Mara up on her offer next time. How did someone like you end up with the royal heir anyway? Hey, you got your secrets, I got mine. I'll drink to that. Добра, што я хацеў сказаць, учора, карацей, ну, я вычытываў, выпраўляў дыялог на гэта самае, на Disco Elysium, і ён зроблены, што можна павіншаваць, і астаўся яшчэ адзін здаравенны дыялог, які патрэбна вычытаць і, ну, паглядзець, тыпу, калі ёсць нейкія пэўныя хібы, можа выправіць, можа не. Вось, так што па сутнасці, у мяне ў маім шорт-лісце таго, што патрэбна на наступную версію, гэта вычытаць вось гэты другі дыялог, атрымліваецца, здаецца, і праверыць саму гульню, таму што мы змянялі інтэрфейс, праверыць усё. Таму магчыма, хутчэй за ўсё, з-за таго, што вычытка учора вычытка заняла 10-6-7 гадзін аднаго дыялога. І я думаю, што гэта самае, з-за таго, што другі дыялог трошки менш, але незначна. Я думаю, што, ну, мне прыйдзецца раскідваць па тыдню, таму што я не магу за пар 6-7 гадзін яшчэ вычытаць яго. Вось, таму я думаю, інтэрфейс яшчэ таксама патрэбна праверыць. Я думаю, што заўтра, можа быць, паслязаўтра я зладжу стрым, на якім мы будзем сядзець і калупацца з інтэрфейсам, па сутнасці. Я запакую прямо на стрыме у гульню новую версію. Вось, падрыхтую яе, запакую, і мы будзем сядзець, плейтэсціць, шукаць праблемы, хібы нейкія ў інтэрфейсе, шукаць, як іх хутка выправіць, таму што доўгія выпраўленні проста адправяцца ў гэта самае, у наступную версію, калі штосьці нельга хутка выправіць неяк, ну, відавочна. Вось, каб падрыхтаваць і ўсё гэта цалкам запіхаць і адправіць у гэта самае.
на Nexus Mods. Так што вось такі прыкладна план, так што у нас будзе, можа быць заўтра, можа быць паслязаўтра. Я дакладна вам не скажу. Я думаю, пад настрой, хутчэй за ўсё такого тыпу, ці магу я вось буду перад самым стрымом прымаць рашэнне гэтага, ці гатовыя зараз сядзець калупацца ў інтэрфейсе, ці не. Гэта даволі цікава, а вось вычытваць тэксты я на стрыме не магу, на жаль, таму што яны патрабуюць увагі. Вось, прям, ну, 100% увагі, ты сядзіш і вельмі уважліва чытаеш. На стриме гэта не атрымаецца, таму што мне патрэбна я буду пераключацца паміж вамі і там самым і тэкстам. Вось, і яно не так карысна. Вітаю, Пурбай, вітаю Чпатэта. Пераклад вялікіх гулень гэта жэрсць. Нешта вядьмар буксуе. Пачынаю разумець распрацоўшчыкаў, якія пераносяць рэліз па 3 гады запар. Ну, глядзі, з перакладам ад фанатаў, глядзі, ніхто у нас не, ну, атрымліваецца, як бы, ва ўсёй гэтай індустрыі, скажем так, беларускай, так, ніхто не зарабляе грошай, так, гэта выключна на энтузіазме. Пасля працы, пасля ўсяго, і гэта доўгі-доўгі марафон. Асабіста, ну, тыпу, вялікія гульні, гэта здаравенны марафон. Я чым больш гэта раблю, ну, то бок, па сутнасці Disco Elysium, гэта першая моя гульня, дзе перакладам не дапамагаў штосьці камусьці, а вось, ну, тыпу, лідзю яго і хутчэй за ўсё, ну, тыпу, ад пачатку да канца гэта ўсё будзе. Вось, то я разумею, наколькі гэта, ну, нюансы разумею таго, што арганізацыйныя, якія прыходзіцца вырашаць. І яно складана і залежыць вельмі, ну, тыпу, ад гульні і ад таго, як пабудаваны дыалогі. То бок, той жа Styx максімальна просты быў бы. Тыпу, Styx па памерах як 2 фільма прыкладна, можа быць 3 фільма. У Disco Elysium 1 дыалог є па памерах фільма. А один фільм, зрабіць субтытры на один фільм, гэта таксама да халеры праца. Тыпу, ты, хто рабіў субтытры на фільмы, яны ведаюць. Ось, гэта насамрэч не хрен табе. Ось, толькі трэба зразумець, што гульні яны больш па памерах па тэксту, чым фільмы. Яны больш па памерах шмату якія напрамкі. Вось. Толькі ў Стыксе большасць фраз, яны нават не важныя, у якім кантэксце яны кажуцца. Тыпу, ну, там асабіста там ворагі кажуць такі: "О, я там нагу сабе пачасаў", вось такое. Большасць фраз яны такія, сюжэтных тут фраз значна менш. Іх насамрэч набярэцца, ну, на фільм максімум. Ну, то бок, можа быць, на радкоў тыпу 1000 максімум. Я думаю, нават менш. РПГ увогуле жах, пэўна. Так, РПГ, вось РПГ жах, тыпу, РПГшкі жах, і я думаю, Disco Elysium прям... Я шчаслівы, што я не ведаў, на што я падпісваюся, калі мы пачыналі. Таму што калі б я ведаў, на што я падпісваўся, я бы адмовіўся ад гэтага. Вось, гэта бы падавалася занадта немагчымым. Але ведаеце, калі ўжо асноўныя, тыпу, ўжо гэта самае, вочы баяцца, рукі яе робяць, вось такое, то ўжо абсалютна і пофіг. Тыпу, ты можаш... Я ведаю, што магу давесці да... Ну, гэта магчыма давесці да канца. Вось. Шчыра ў гэта веру, і гэта магчыма зрабіць. Асабіста зараз у нас пашыраецца каманда. Вось 2 чалавека дадаліся за... Ну, на папярэднім тыдні. Я яшчэ сёння-заўтра буду стэлефанавацца з іншымі людзьмі, і іх уводзіць у справу, і ў выніку у нас пойдзе... будзе больш людзей і больш можна размеркаваць абавязкі, такім чынам у людзей вызваляецца, насамрэч вызваляецца як бы больш часу. Вось, плюс з новымі людзьмі цікава працаваць, і можна тлумачыць, яны робяць, яны матываваныя, і гэта кайфова. Вось, мне падабаецца, калі пераносіць дзеля контента, напрыклад, Silksong не здарма пераносілі. Так, пераносы, я думаю, што распрацоўшчыкі хутчэй, напрыклад, такія людзі, як вось стваральнікі Стыкса, яны хутчэй абмежаваны бюджэтам сваім. Тыпу, яны бы хацелі зрабіць больш, але бюджэту іх няма, і з-за таго, што яны не ждаюць пра, ну, абанкроціцца, яны выпускаюць то, што выпускаюць. Вось наколькі яны могуць сабе якасць дазволіць, настолькі яны выпускаюць па адчуваннях. Хлопцы Silksong, з-за таго, што гэта мікрастудыя, там, ну, колькі там, 3-4 чалавекі, правильно? Вось, з-за таго, што яны мікрастудыя, яны могуць сабе, і з-за таго, што яны добра зарабілі на Hollow Knight, яны маглі бы яшчэ далей Silksong распрацоўваць. Вось. Гэта так, але для распрацоўшчыкаў гэта асноўная праца, а не хобі пасля працы. Так, вось, дарэчы, вельмі важная штука. Чаму, пераклад? Я думаю, пераклад мы маглі бы зрабіць у некалькі разоў хутчэй, ну, значна хутчэй, таму што час ад часу, ну, і ў мяне, і ў іншых знаходзіцца ўсяго некалькі гадзін на тыдзень, на 2 тыдні, каб зрабіць працаваць над перакладам. Час ад часу такое бывае, то бок, ну, усяго некалькі гадзін, тыпу 5-6 гадзін максімум. Вось, і уявіце сабе, калі ў цябе ёсць 8 гадзін у дзень, каб працаваць над перакладам.
То бок за один тыдзень працоўны можна зарабіць працы больш, чым мы робім за месяц. Разумееце, гэта гіганцкая розніца, гэта прям гіганцкая розніца. Типу, калі гэта твоя асноўная праца, гэта асноўнае, чым ты займаешься. Таму што ты можаш дазволіць сабе гэты час. Вось, но у нас такой магчымасці няма. І таму так доўга. Ну, типу, калі пытанне, чаму так доўга, таму што, па-першае, нагадываю, па памерах Disco Elysium гэта як... Памятаеце памер Уладара Пярсцёнкаў? Хто бачыў у дзяцінстве кнігу Уладара Пярсцёнкаў, так? Вось 3 Уладара Пярсцёнкаў плюс наверх Сільмариллион, плюс яшчэ трошки. Я нагадываю, гэта памер Disco Elysium. І тэкст там складаны, разгалініваючыся, са складанымі спасылкамі, і вось гэта ўсё. Яна складаная. Это складаны тэкст. Вось. Я кажу, я вычытываў, я один дыалог вычытываў, а з усімі варыянтамі дыалога я вычытываў яго 7 гадзін. Я 7 гадзін гэта рабіў. Так, я рабіў перапынкі, я піў гарбату, потым вяртаўся зноў, і вось гэта. А я вычытаў уже гатовы варыянт. Типу, ён гатовы, мне не патрэбна яго выпраўляць, нічога. Ну, не планавалася, я там зрабіў пэўныя праўкі, і тое я іх не адпраўляю ў версію, мы іх потым дададзім у наступнай, можа, версіі. Там мелкія праўкі, можа, 5-10 знайшлося на такую здаравенную хреновіну. Вось, каб вы разумелі. І гэта перад гэтым яно вычытывалася некалькімі людзьмі, некалькі разоў, адпраўлялася назад, выпраўлялася яшчэ. Ну, то бок, это доўгі працэс, это не так хутка. Ось. Тэоретычна, калі б мы, ну, то бок, калі б мы працавалі па 8 гадзін, то мы бы гэты дыалог зрабілі, можа быць, за тыдзень-два, а не за год. Это размова з трупам. Яна нарэшце была запакавана ў версію. Ну, ось яна гатова. Ось такая хрень. Ось такая хрень. Давайте з дворфамі далей размаўляць. Say, Captain, how did you end up on a pirate ship? Don't think I ever saw a dwarf fly before you. You and me both. We much prefer to use trains to travel between our cities. Trains? What's that? Another dwarf О, я не ведаю про Most are just цягнікі. mine Ну, tracks fitted with vehicles designed to move people rather than cargo. It gives a purpose to old mine shafts, which Okay, yeah, thank you. Sorry I asked. anytime sticks. Such beautiful weather. Дворф падзяліўся, што ў іх ёсць цягнікі, а Стыкс ніколі пра цягнікі не чуў. Блин, было бы цудоўна мець частку насамрэч сканцэнтраваную на дворфах поўнасцю. Это было бы цікава, такі стымпанк, ну прям стымпанк жорсткі. Стымпанк у падзямельны такі, ну, можа быць, можна шмат чаго накруціць. Нават для гэтай часткі было бы цудоўным кантрастам мець падземную лакацыю, такую прям падземную. З гігантызмам, які ў Стыкс адбываецца, але, на жаль, няма. Oh, hi, Styx. How are you doing? Anything new happening in your life? Let me guess. You've been kicked out of your workshop. If only. I pushed a shard a bit too hard, and it needs complete peace to reset, which means no one in the workshop. When you say you pushed a shard of quartz a bit too hard, you mean... Don't worry, I prevented the explosion. I warned Irving to be careful. Everything's under control. I barely touched the thing. До рэчы, я не распавёў. Важная штука, насамрэч, яшчэ ў перакладзе. У нас, карацей, раптоўна пачалася, раптоўна нават ужо скончылася распрацоўка свайго, літаральна спецыяльна для пераклада Disco Elysium, распрацоўка свайго рэдактара, які выконвае канкрэтныя нам задачы, якія, ну, немагчыма няма нідзе. Ну, тыпу, нам патрэбна трошкі унікальныя патрэбы у нас ёсць у нашым перакладзе і ў спецыфіке. Інструментаў онлайн ніякіх няма, і вось у нас з'явіўся свой інструмент, ён яшчэ пакуль не тэставаны, ён па сутнасці такі сыраваты, і не хапае некаторых фіч, якіх файна было. Ну, такая ядро ўжо ёсць, вось, яго трэба пратэставаць, знайсці нейкія хібы, упэўніцца, што яно паўсюль усталёўваецца, карацей, у нас яшчэ і з'явіўся свой рэдактар у сэнсе, ну, па тыпу як прылада, рэдактар для Disco Elysium, гэта прям супер круто, каб вы разумелі. Ось такая хрень у нас, прагрэсы. Гэта ўсё за выходныя. Мне насамрэч шмат чаго распавесці ёсць. Так, добранька, абіраем. Пакуль перакладалі, нарабілі бонусам праграм. Так, ну, тыпу, з гэтым самым. Я думаю, з пашырэннем каманды мы можам яшчэ дазволіць сабе некаторыя фокусы. Тыпу, у нас ёсць
у нас ёсць, ведаеце, за год які прайшоў, нават LLM-кі сталі лепей рабіць беларускую, плюс яшчэ з'явіліся новыя магчымасці, ну, у LLM-ках, і сталі папулярныя, якія можна выкарыстоўваць, якія таксама падвышаюць якасць перакладаў ад LLM-ак. То бок, ну, магчымасць задаваць сабе інструкцыі і окны, таксама у окны кантэкста напіхваць больш токенаў. Раней такога нельга было рабіць, там было вельмі абмежавана. Самая асноўная моя праблема была пры перакладзе Disco Elysium, тое, што окна кантэксту былі занадта маленькія, яны не дазвалялі мне нават запіхваць здаравенныя тэксты, нават проста адну рэпліку час ад часу не дазвалялі запіхнуць у гэты самы перакладчык, ну, у сэнсе, у LLM-ку. Вось, і такія абмежаванні, яны былі праблемай, зараз колькасць токенаў за запыт яна вырасла ў 10 разоў, там нават больш, і зараз можна рабіць больш цікавыя штукі. У выніку атрымліваецца, што дзякуючы гэтаму, дзякуючы такому нюансу, мы можам рабіць прям крутыя рэчы, мы можам перапрайсціся па таму, што тое, што было і так аўтаматычна апрацавана, мы можам зноў гэта прайсцісь аўтаматычна і палепшыць тое, што мы яшчэ пакуль рукамі не дабраліся, таму што рукамі да некаторых частак мы будзем дабірацца доўга, а прайсціся і палепшыць тэкст гэта будзе прасцей для вычыткі і прасцей для ўпраўлення. Так што вы з гэтым рэдактарам рабіць будзеце? Мы будзем карыстацца ім, ну, тыпу, унутраная распрацоўка як бы для нашых мэт, таму што яна выконвае з вялікімі тэкстамі і з складанай сістэмай дыялогаў, якая ў нас, нам не хапае нават для вычыткі, патрэбна ўлічваць усе галіны і куды дыялог ідзе і куды ён перасылаецца. Ну, у выніку як бы вычытка зараз тэкставыя файлы, якія я паказваў на стрымах, вось яны па сутнасці лепей арганізаваныя, просто візуальна, іх прасцей чытаць, менш дадатковай тэхнічнай інфармацыі, якая там просто запакавана. Вось за гэтага дыялог успрымаецца прасцей. Плюс яшчэ для нетэхнічнага чалавека там будзе прасцей дадаць чалавеку ў каманду. То бок калі дадаваць, ну, калі папрацаваць яшчэ можа быць над ім і упэўніцца, што, ну, пратэставаць яго і пазбавіцца можа такіх багаў, то можна дадаваць людзей без неабходнасці ім тлумачыць шмат, дзе што тыркаць і як гэтым карыстацца. Таму што ўсё будзе ў рэдактары гэтым, і можна будзе тыпу некалькі клікаў у выніку атрымаць сабе ну, тыпу чалавек можа вельмі хутка дадацца ў каманду з мінімальнай колькасцю тэхнічных ведаў. Я і так дадаю і тлумачу ўсё тым, хто абсалютна тэхнічна не падкаваны. Вось у нас у камандзе літаральна айцішнікаў я і вось чалавек, які дадаўся, Віталь Ляхновіч, дарэчы, гэта я не думаю, што вялікі сюрпрыз, калі вы глядзіце тэхнавуку, то гэта ён дадаўся ў каманду, і вось ён зрабіў нам вось гэты цудоўны рэдактар. І атрымліваецца, ну, па сутнасці я з айцішнікаў па тэхчасы і Віталь, і ў выніку можна як бы дадаваць больш і больш людзей, якіх цікавіць канкрэтна праца з тэкстам, і тэхнічную частку можна разруліваць хутчэй. Ось. Ну, типу, менш такой нагрузкі нейкай на кожнага. Я думаю, што ён там пра пераклад Disco Elysium згадаў у ТГ. Думала, ці трэба яму пра вас сказаць. Так. Ён літаральна, ну, паглядзеў, як працуе, і такі, ну, я магу, падаецца, палепшыць. І карацей сядзеў усе выходныя, калупаў гэты рэдактар. Пры гэтым яшчэ, ну, трошкі якраз такі ён, ну, што паказаў, ну, не паказаў, ён скарыстаўся, я такі, блин, дакладна, зараз жа можна рабіць больш, і, можа быць, прайсціць. Проста ў мяне рук не хапае на гэта. Я не магу, але, можа быць, у Віталя, ну, Віталь можа быць мець больш часу, і ён можа дапамагчы прайсціся аўтаматычна па дыялогах, якія, ну, дыялогах, якія не апрацаваны. Вось, такая у меня думка з'явілася, і з Віталем я яшчэ пакуль не дзяліўся, з вами падзяліўся, з Віталем не падзяліўся, але думкі ёсць, карацей, у меня ёсць планы, ідэі, як гэта ўсё можна трошкі яшчэ дадаць, карацей, наверх гэтага ўсяго. Мы можам накруціць. Паглядзім, карацей. Так,
Добре, оцініть, де ми і що ми. So Ми it зараз... wasn't only in my head after all. Do I really have to kill this thing again? Yeah. Боже мой. Што гэта нахрен такое, бачите? Яна дыхае. Знішчана бібліятэка Акінаша і гэта самае. Там ёсць яшчэ скарот. У мяне ў Акінашы, хутчэй за ўсё, няма ніякіх дадатковых квестаў, як звычайна. Давайте пераправерым. Мы гэта паламаем? Вядома. Усё зламаем. Так, хуценька чытаю, ці ёсць у нас што-небудзь. Падаецца, не. Ну, яны не называлі нічога. Ну так, падаецца, нічога у нас няма такога. Мы можам спакойненька проста ісці і гэтую пачвару біць. Чым бы яна бы не была. Яна дыхае. Яна злосна дыхае. Што ты нахрен такое? Опаньки. Wait. Королева Her жуков. junk is absorbing something. Think sticks. Think. Ah. I got it. It's absorbing crystals or something. А, Need to find them first and break the link. так, там крышталікі раскіданы, і яна паглынае кавалачкі кварцу, бачыце, вось такія. Так. Я ж магу скора сцены зараз праходзіць. That's one crystal powering the chunk. If I destroy it, the chunk will stop gaining power. A grabber. Great. Seems to protect that crystal. Better take care of it before destroying the rock. Так, прыйдзецца з гэтай пачвары змагацца. Я магу неяк прыдумаць нешта, што бы з ёй так з гэтай пачварай зрабіць-то? Што б з ёй зрабіць? Я магу майнд-кантрол над ёй рабіць, а я магу яе скінуць? Хутчэй за ўсё не змагу. У мяне глюк у гульні на доўгім цыкле здабычы кварцу. Чамусьці ў журнале завіс адзін з квестаў на тэрыторыі оркаў. То бок стыкс. У цябе. На гвинт адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі, Ouch Potato. Чамусьці ў журнале завіс адзін з квестаў на тэрыторыю оркаў. То бок стыкс усё сабраў, пайшлі на Магеллан, сюжэт рухаецца далей, а запіс вісіць, раздражняе. Ну добра, што не, залічыла ўвогуле агулам гэта. Так, разобраться с пачварай. Что у меня есть? У меня есть токсичная мина. Я бы, может быть, ёю зараз кислотной этой разобрался. Так, я почекаю, покуль яна до яйка дойдзе. И я подкликаю это самое. Покрычу. Паспытаю яе падысці. Ёй пофиг на кислоту. Вось гэтага я не разлічыў. Я і гоблін накінуў сваю копію, але і пофиг. О, блин. Продёбал. Продёбал. Блин, а что робить-то? Разлаваная хрень. Пачакаю, пакуль супакоіцца. Я стрэльну яе, але гэта не ёй абсалютна пофіг, па сутнасці.
Яно само кіслотнае. Я нешта вось на гэта не разлічваў. Давайте тады паскарэнне і буду лупіць яе тады. Але толькі звалюся на яе, калі яна супакоіцца. Час запаволіць. Я думаю, я з запавольваннем якраз таки біць і буду. Давай, супакойвайся. Яна не можа пралезці назад, альбо што? Есть. Блин, все равно она... Ну, типу, ледь забилась насамрэч. Мелкая хрень. Так, разбили? Не разбили еще. That's one less crystal. Добра. Гэта патрэбна яшчэ ад 3 пазбавіцца. Божухна. Who needs a zip line when you got this? Пачакайце-ка, я там бачыў фіолетавае нешта. Там, по-моему, блюпринт ёсць. У гэтым пакоі я просто паспяшаўся зараз і пайшоў. Вось. Ну, дакладна, блюпринт ёсць. Так, апгрейды, блюпринты. Што я магу яшчэ? Можна кідаць міны, гэта, канешне, файна, але лепей што-небудзь яшчэ. Арсенал, больше болтов и пасток. Не, это я не ожидаю. Кидать их. Больше эффективные баночки со здоровьем. Вось это подтягиваться зараз можно и... Ну, давайте вот так. Вось, можно подтягиваться до ворога, каб ударить их. Ну, абсолютно, по-моему, бескорыстная штука для моего стиля проходження, але все равно. Может быть карысна, калі я пожадаю подцягнуцца дзесьці далёк, ну, напрыклад, не будзе за што зачапіцца, але прасцей будзе ударыцца просто об ворага. Ну, типу, зачапіцца за ворага замест прадмета. Аб'екта нейкага. Ау. Так, гэта хрень зверху. Давайте далей. Мне падабаецца гэты праход. Оп. Блин, гэты пачвары просто паўсюль. Я магу нешта яшчэ скрафціць сабе, просто каб інвентар падвызваліць. Не, нормально. І так падыдзе. Так, баночки со здоровьем и бурштином. Это файно. Давайте стрельну вось у эту хрень. Я просто не ждаю, коли... Блин. Я нечто там летаю уже. Я зачепляюсь за библиотеку и починаются полеты некие. Абсолютно рандомные. Так, нормально? Нормально, проскочили. Але пошкодились. Что-нибудь еще.
Блін, як незручно тут, а? Зато я кришталік бачу. А? Мені подається, мені потрібно нейким чином. This tentacle won't let me break that crystal without a fight. Треба з тентаклем розібратися. Перед тим як... Божухна. А можна з тентаклями ніяк розбиратися увогулі? А, блін. Жуки. Клятые жуки. Вітаю, Воровий Геймінг. Вітаю, тіртки, вітаночки. До речі, ось тіртки зараз у чаті з'явилися. Так, зараз я потім вирішу, коротше, це питання. Так, жуки нехай там ходять. Мені цікаво, а ось ці штуки можна їх розбивати баночками? Ні, о, пяском їх можна розбивати. Файно. Заховалася нам гульня, це чудовно. Що Оптича писало, так, бачив просто, що не було часу з цим розібратися. Коли жадаєш, я можу це прямо зараз на стрімі вирішити, або я у лічці вирішу. По твоєму міркуванню. Так. Есть. Ага. Не, почекайте, как это можно... Можно от них позбавиться. Та й можна стрельнуть. Добре. Те, що потрібно. Мінус тентакля. Як зручніше мені прямо зараз, просто що... О. That's one less crystal. Каратей, Регана, до тебе, Каратей, справа. Коли ты ж тут, правильно? Ты тут. Тирт я ожидаю передать ключ тебе. От Міо. Нагадую, Тирт я перемогла, я тримала ключ Міо Memories in Orbit, але я ожидаю передать його тобі, Регана. Another crystal. Why are you praying to a rock, scumbags? Gotta deal with those fuckers to reach the crystal. Коли ти згодна, то я закину його тобі, куди скажеш, напиши у лічку, куди тобі закинуть його, або прямо у лічку, твіча, або на пошту, куди пожидаєш. Я боюсь, там платформінг складаний. По жаданню. Ну, типу, я ж не буду примушати. Так, як би позбавитися до таких челов-то? Це, подається, по складанні, чим інші будуть. Або мені користатися заповолюванням часу, або що. Я б спробую зараз стрілами, може бути, розібратися, хоча б частково. Раз. Два. Три. Розібралися. Нормально. Божух знає, там гоблін вибухає, коли помирає. О, я придумав. Коли він вибухає, коли помирає, я ж можу забити його, коли він буде мимо проходити гэтых челов, і він вибухне їх усіх заб'є. Я можу значно менше ресурсів скористати у них. Чекаємо, коли він подойде, короче, до гэтых челов. Він, подається, буде ось тут ходити. Зліва він вельми близько до їх проходить. Ось і мінус усі 3. Усі 4 навіть. That's one less crystal. Чудовно. Апошній кришталік застався. Скажем, дякую, що не узгадано магічиком хоррор про бёрдвотчинг. Хоррор про бёрдвотчинг? Ви мене зацікавили. Nine Ravens. Магічик, мені гэта потрібно. Я не веду на халеру, я ў гэта гуляць не паспею, але мне гэта патрэбна. Я павінен ведаць. Што? Хоррор про бёрдвотчинг? Да гэтага я не падрыхтаваны. Так, яшчэ крышталікі.
павінен быць апошні. І дзесьці ў гэту напрамку. Насамрэч мне вельмі прыемна, але я баюся, што проста не выцягну гульню. Я ж сілксом кінула, бо стамілася. Ну, зноў жа, типу, я не магу такое рашэнне прымаць. Я выключна просто, ну, типу, ключ ужо, можна сказаць, адданы, просто трэба вырашыць лагістычнае пытанне, куды ён пойдзе. Let's take a look. Ось, і ў гэты момант арэгана ён належыць табе. Вось у гэты момант часу ён належыць табе, арэгана. Просто што ён у мяне на руках толькі, пакуль. Заблыталі? Не, як бы, я думаю, што вялікія, ну, типу, я мог бы, калі бы быў прям вялікім нейкім там каналам, то я бы мог сказаць, што Ціркі, вось твой ключ, нічога не ведаю, сама разбірайся. Калі жадаеш яго камусьці перадарыць, то можаш сама вырашыць, каму перадарыць і дамаўляцца з гэтым чалавекам асабіста, але мы можам гэта меркаваць на стрыме, я не такі, блин, гіганцкі прям у нас, не так, каб гіганцкая колькасць людзей тут, і можам спакойна такія пытанні вырашаць. Так, тут не бачна. Invisible Goblin. Оп. Мінус ён. На усялякі яшчэ гэтага прыб'ю, каб не перашкаджаў. Так, крышталік усё яшчэ дзесь справа, я не ўпэўнены, як да яго прабрацца. Так, вось у гэтым месцы. Вось гэтае месца і... колькі ж тут жукоў. Можна, канешне, паспрабаваць. Я магу яшчэ адну зрабіць? Так, яшчэ адна страла. Блин, стрэл абмежавана, прям абмежавана. Але я бы па сцяне пралез. Толькі ў ідэале мне пазбавіцца ад двух. Так. Во, я могу пяском кинуться. Яна толькі выстрелила, і яна не знікла, так, ад гэтага. Блин. Я спадзяваўся, што яна таго. Я магу жукоў забіваць гэтым? Хутчэй за ўсё не, ім жа пофіг. Яны ж кіслотныя прыдуркі. Як він прям передо мной. Калі што, включаем паскарэнне і валім адсюль. Ай-яй-яй, жук. Let's dance with the tentacles first. Добра. Deal with the acid. Захаванне, падаецца, не адбылося, так? Падаецца, не адбылося. І тентакля. Ну цудоўна, ну цудоўна. А ў мяне якраз няма чым пазбаўляцца тентакляў. Там канцэпцыя прышпільная. Здарыўся апакаліпсіс і выглядае і выглядзе сусветнага пажару. Ты сядзіш у назіральнай вежы. Блін, якая ж галосная хрень. У выглядзе сусветнага пажару, а ты сядзіш у назіральнай вежы, прырэчаны да непазбежнага, а вакол птушкі. А птушкі, тыпу, яны змененыя? У чым хорор-то? Ну, тыпу, канкрэтна.
Нават вераб'ёў сапсавалі, халера. А, ну добра, я зразумеў, то бок яны типу усё у жэсці нейкай. Типа птушкі там не зусім птушкі. Так. Там уверх падаецца не халеры. Як ад яе пазбавіцца-то? Просто мне ў ідэале пазбавіцца ад гэтай тентаклі. Просто што яна... Оп, блин. Ай-яй, ай-яй. Што мне з ёй зрабіць-то? У мяне ж няма рэсурсаў ніякіх. У мяне бурштына няма для таго, каб забіваць яе. Ну, нічога такога. Майн-кантрол на яе не працуе. Бутэлечку яе кідаць бессэнсоўна. Здароўя амаль не засталося 0. Мне патрэбна шукаць рыштунак нейкі тут. О, шкляночка са здароўем. І ресурсаў тут не бачна. І яшчэ адна тентакля. Божукна, божукна. Я нават не ведаю. Ну реально, мне рашення нема. Ну капзда. І ресурсаў няма, і гэтай хрэні. Я не ўпэўнены, што іх можна просто забіць. Ну, карацей, я так аббег, і я не ведаю, што зрабіць. А, ну хоць не гэта сама, не рэсетнуў прям моцна. А, ўсё ж таки можна, яна тэарэтычна. Іх можна забіваць. Вы глядзіце, я магу гэта рабіць без неабходнасці. Боже. Я магу гэта рабіць, гэта магчыма. Ну, адзіная штука, якая мне прыходзіць у галаву, гэта... Блін, а як тады туды забрацца бы тады? Неяк праз верх і прыляцець? Просто гэта адзінае, што мне ў галаву прыходзіць. Ай! Плюецца ён. Яно, што бы гэта не было. А ўраніць на статую нельга? Да вось не падаецца. Просто вось гэтае месца адсюль падаецца. Я магу прыляцець, так? Вось зараз паспрабуем. Я магу схавацца нават. Кніга дазваляе схавацца да яе. Зараз она праблюецца. Оп. Ёсць. Don't come back from my nightmares ever again. Okay, now to the junk. Almost forgot. І балюча, і можна забраць тады. Так. Зараз трэба прыдумаць, як адсюль выбрацца толькі. Ну, па сутнасці, справа зроблена. Трэба толькі забраць кварцу яе з цела. Пачакайце-ка, гэты тентаклі падзеліся. Гэта пачвара і ёсць цэнтр гэтых усіх хреновін? Жорстка. Я думаю, гэты тентаклі гэта нешта прарослае дрэвам, ну, удаваўшае. Але не. Ёсць хуткі выхад які, не? Падаецца назад прыйдзецца тупаць. Дзе там я? Дзе я вылазіў-то? Вось там падаецца.
М-м-м. Осторожненько. Осторожненько. Ты меня не зауважил. Ты меня не зауважил. Оп, зауважили? Ну все. Чудовно. Ну що, Пачварина, отдавай свой кварц. У сенсі наш кварц. А чому? Хоча все з того, що типу бойка, я не можу її забирати, так? Багненький. Чекаю, покуль зникне. Эх. Ладно, чекаем. Есть. Можна. Ну що, розмова з Флакс. Ще одна. Трохи нам сюжета. We want to help you, Styx. You deserve a rest. You can stop fighting. Fighting is the only thing I know. I was born fighting. Might as well die fighting too. All set with the quartz. Time to board the Zeppelin and see where the winds take us. Так, а кінаш тоді позбавлений. Зроблено. Добре, заставить столько вернуться и... Здесь тут повинен быть скорот еще. База запеленул. 20 метров отсюда. О, вот она. Литерально тут. Оп. Мы литерально королеву зараз скинули к этому. А, и это пролет это отчинило. А мне что есть? Чекайте, а чему меня еще вниз кидает? Там же по ветру поднимают, что если есть. Давай, поднимай меня. Ах, это все на что оно вздольное? Что за слабое поветра такое? Что за хрень? Это навод не серьезно. І куди я з гэтым забяруся, Стикс? Ти жартуєш. А, вось там есть, зразумеў, там есть саме за што зачапіцца з таго боку. Вельмі проста нізка гэты поток паветра мяне падымае. Я разлічваў, што я прям пролячу ўсю лакацыю, але не. Там нейкі, можа, ресурсы будуць, трэба падсабраць. Так, это металл. Металл і не настолькі-то і вельмі патрэбныя. Я-то разлічваў, хоць штосьці карыснае будзе. Тобто яна психовала, що... Бо больно було? Не всім повинна про Пачвару? Так, Силксон перемогла, будемо гуляти в четвер. А як мені... А, так, блін, я кожен раз забуваюся, що у мене ж крутая здольність проходить сквозь стіни. Я такий, блін, а як я тут мені туди трапить? Скорее, я тут прийшов літерально вже. Короткая память у гоблина.
шчыра за кінашам трошки шкада таксама. Такая эпічная лакацыя, прыгожа зроблена, так. Эпічная лакацыя, якая звязвае нас з першай часткай. Добра, што мы вярнуліся ў кінаш. Мне хацелася вярнуцца ў кінаш, тыпу, яшчэ ў другой частцы. Я такі, а пакажуць нам кінаш? А я што здарылася за кінашам? Closer look. Вось, іх па сутнасці вось яно наше вяртанне ў кінаш, але хацелася больш, тыпу, каб ён даваў, ну, тыпу, гісторыі развіваў трошки больш. Ну, тыпу, не хапае, вось не хапае. Это ўсё, ў прынцыпе, пра гэтую частку. Тыпу, ўсё няблага, але быццам бы не дакруцілі. Я зараз просто абіраю тэрыторыю, таму што зараз тут бяспечна, можна спакойна, ворагаў няма, мне не патрэбна ні ад кога хавацца. Ну, а калі хавацца, то мне складана. Вось, але тут рэсурсікі. Я магу, дарэчы, разбіваць гэты штукі хоць чым-небудзь? Пяском, напрыклад. Так, я магу іх пяском разбіваць. Прыемна. Бо рэсурсаў я даволі шмат пачаў траціць апошнім часам. З таго, што ворагі сталі больш агрэсіўнымі, больш складанымі, я ўжо пачынаю і страляць, і мінамі карыстацца, такое. Вось, а рэсурсікі-то абмежаваныя. Оп. Ну, неблага. У прынцыпе, набраліся. Можам ляцець. І па парадку, як звычайна, я зараз пагляджу, дзе больш квестаў, і такую лакацыю зробім, а потым... Я думаю, можна, ў прынцыпе, зараз я б, можа, да лакацыі оркаў паляцеў, неважна, што там. Карацей, давайте да оркаў паляцем. Мой дырыжбобель разом з дырыжбоблем магільшчыка летуць па Арктыцы. Блін, круто. Кайфово же. На жаль, у меня часу проверить это нема. Абсолютно не. Так, як яны там лётаюць. Добра. Глядзім, што ў нас на гэтай лакацыі засталося. Так. Інквізіцыі каля лагера оркаў. Угу. Добра, тут няма. Каля докаў. Яшчэ адзін каля лагера оркаў, то бок у лагера оркаў мы зараз патупаем. І каля лесасекі. Што? Ідзе шукаць? Я не памятаю, каб тут лесасека-то была. Ну ладно. Толькі узгадаць бы... Добра, вось гэтая штука, а лагер оркаў, па-моему, вось там, вось куды я зараз гляджу. Просто атрымліваецца такое адчуванне, што інквізітары поўнасцю лагер оркаў нават бежанцаў перабілі ўжо.
Мне падавалася, што я просто наадварот аслабіў гэту самую інквізіцыю. Ну так, аслабіў людзей. Просто калі оркаў не засталося ў лагеры, гэта, ну, А, не, вось оркі. Вось яны на месца. Просто не бачна, каб яны сабе абаранілі нейкую тэрыторыю. Ну, я думаю, што яны на прарыў пайдуць. Ось, дарэчы, кварц. Вось, я думаю, яны на прарыў пайдуць і нешта яшчэ зробяць, але не. How fast was that? Ну, шортс, конечно, простей поглядеть. Я просто зараз, ну, неяк нават... Я ввогуле нічога не гляджу, прям... Вось прям нічога, абсолютно. Я настолькі прям адрываюся ад сусвета. Опанькі. Тут же было фіолетовое нешта. Ці мне побачылася? Да ну ладно. Мне реально, я побачив нечто фіолетове на версії, мені подалося? Тут на версии, ну тут, короче, в этом лагере повинен быть кинжал мой. Старый кинжал. Коли мы были яшчэ орком. Але дзе ён? Просто сказали, что инквизиция добрала. Але у сэнсе яны адабралі, калі гэта лагер оркаў. Нешта лухтанейка, абсолютно не мае сэнса. Так, скрасці стары зламаны кінжал, які быў выкапаны інквізіцыяй у лагеры оркаў. То бок яны тыпу з іншага боку, вось там. У фортыфікацыях будзе насамрэч. Просто сказано у лагере оркаў. Типу, просто не зразумела, типу, лагер оркаў мне... Божухна, я не разумею. Гульня, что ты спрабуеш мне патлумачыць? Зараз я на тэрыторыі людзей пагляджу. Да не бачна ні халеры. А вот калі гэта кінжал дзесьці тут, я не ведаю дзе. Оп. Мой дырыжабель, я бы гэта... Мне падабаецца падарожнічаць, але я той чалавек, якога трэба выпінваць, каб кудысьці адправіцца. Калі выбраўся, ўжо цудоўна, ўжо кайфова, я атрымліваю задавальненне. А вось выбрацца самы момант, самае складанае, гэта пачаць падарожжа. Падарожжа пачынаецца з аднаго крока. Так. Ну, я реально, мне падаецца, калі я зноў прыйду сюды і знайду гэты кінжал, я геймдызайнераў знайду. Я вылічу іх па IP. Гэта кабзда просто будзе. Будем лічыць, што мы фортыфікацыі праверылі. Я праверыў, тыпу, там, дзе яно патэнцыйна можа быць. Але мне сказана, у лагеры оркаў. Вось ён лагер оркаў. Так. Зламаны кінжал мой. Але яго знайшла інквізіцыя. І таму чаму я шукаю гэта ў лагеры оркаў, калі тут інквізіцыя няма? Як гэта працуе гульня? Па якой логіцы? Дзе можа быць гэты кінжал? І чаму ён увогуле павінен быць у лагеры оркаў, калі інквізіцыя скрала? Я не разумею цябе, гульня. Я завёў сябе на думке, калі трэба было перагружаць груз з аднаго дырыжабля ў іншы, што я так хутка згартую ўвесь твіч. Ну, поўную калекцыю набярэш.
Ну, бачиш, увесь твіч на тебе працює. That's better. Я тебе не розумію, Гуля. Давайте ось зараз, ну, типу, реально, кожний домик ми ідемо, перевіряємо. На ALAB відправляється 1000, я упав. Заглядівся на повідомлення. Так, добре. Це досвід. Гэта не тое, што мне патрэбна. Досвід цудоўна, але гэта не тое. Дзе нахрен знаходзіцца гэты кінжал? Просто інквізіцыя знаходзіцца далей. Толькі яны дрэва захапілі. А толькі гэта іншая лакацыя, таму што лагер оркаў гэта вось гэты. І гэта пацвярджае іншы квест, які я толькі што зрабіў, так? Так, вось. Чысты кварц знайсці. Я яго тут і знайшоў. Ён якраз кажа пра лагер оркаў. Так. Зайдзі ў кожную хату, правер кожную хату. І з таго, што яны ўсе прыкладна падобна выглядаюць, упэўніся, што ты не прапусціў ніводную. Трошкі вар'яцкая задача. Не падабаецца. Так. Вось там наверх не вельмі зручна залазіць. Я яго гэтае месца мог прапусціць лёгка. Оп. Ну, альбо рэальна гэты лагер быў бы захоплены інквізітарамі, калі бы я не прадпрыняў дзеянняў тыпу там балісты, вось гэта не спыніў. Хаця з іншага боку гэта сюжэтна, гэта абавязкова зрабіць было. Я не мог гэтага абысці і забыць гэта зрабіць. Я не ведаю. Застаецца проста варыянты, вось тыпу вось гэты домик можа быць. Не ў ім, не ў ім. Можа быць тут. І тут няма. Можа быць ён тут. Тут увогуле і дамоў-то няма. Вы двое. Дзе мой кінжал? Не, не ведаюць. І гэта закрыта. Уже не дармаед атрымліваць так. Ты неяк з рэчамі сайт квестаў кожны раз пакутваеш. То пячатку тую поўзу па прабіральні шукаў, то тут. Ды рэальна кожны этап, абсалютна кожны этап я шукаю, ну, калі бы гэта было адзін прадмет, так, але гэта паўтараецца гісторыя кожны нахрен раз. Мяне таму гэта вельмі раздражняе. Мне просто нават галоўны квест па пошуку кварца, ён па сутнасці сваёй працуе як дадатковы квест. Тыпу, пайдзі ды знайдзі кварц. Просто, ну, хаця бы адзінае, што з кварцам табе хаця бы кажуць, дзе яго шукаць, ну, альбо ты можаш здагадацца, дзе яго шукаць, тому што ён візуальна паказваецца. Нават маркеры можна было не ставіць. То бок насамрэч вось гэтыя маркеры, якія мне прямо кажуць, дзе яго шукаць. Ну, ладно, ён на компас на далёкай дыстанцыі нармальна. Меткі можна было бы не ставіць там. А вось дадатковымі квестамі я хрен яго ведаю. Тыпу, а дзе мне шукаць? Куды я павінен ісці? Ну, тыпу, мне кажуць, вось мне сказана, я чытаю, у мяне ёсць толькі адна штука. Яны знайшлі, інквізіцыя знайшла мой стары кінжал, разбіты, калі я быў яшчэ оркам. Трэба яго знайсці. О, дарэчы, а чаму так там шмат оркаў на той штуке? Пры гэтым гэта оркі агрэсіўныя мне. А, яны ж выбраліся дакладна. О, дарэчы, там фіолетавае нешта значна, не? Ці падаецца? Просто калі... Так, там руна падаецца. Прям два орка глядяць на руну. Вось, і атрымліваецца, што мне сказана, інквізіцыя знайшла мой стары кінжал. Ён знайшла кінжал у лагеры... Оп. Што гукі пайшлі. У лагеры оркаў. Яны знайшлі, адкапалі яго ў лагеры оркаў. Альбо ён знаходзіцца зараз у лагеры оркаў.
Яны сказалі, што ну так памечана. Просто што тыпу тады яно дзе заўгодна можа знаходзіцца, таму што тэрыторыя інквізіцыі паўсюль. Усё акрамя лагера оркаў. Чмурэнна. Дзякуй, мне патрэбна праверыць усю лакацыю, кожную пакой. Вельмі раздражняе. І ладно, калі бы гэта першы раз было. Так, там у Darkest Dungeon я долго не прожил. Оп. I should go. What's the saying? So far, so good. Так, давайте спрабую. Там нешта фіолетавенькае ёсць. Конечно, гэта можа быць просто дадатковая хрень. Ну, типу, досвід. А можа і не. А, ну гэта печатка. Это не тое. Але я его все равно заберу, каб яна не раздражняла і не стварала ўражанне, што тут нешта ёсць. Вось у гэтай частцы людзі ва ўсю, а ў гэтай частцы оркі. Толькі яны ў мяне ўсе ворагі. Цудоўна. А чмурэнна. І гэты орк нікуды не ходзіць. Цудоўна. Небачнасць. Ох, божух, на колькі крыві мне зараз пап'е гэта. Кінжальчык свой знайсці. Дзе можа быць? Дзе, калі б я быў зламаным кінжалом Стыкса на ўсёй гэтай гіганцкай лакацыі, дзе б я быў? Квест кажа, што на тэрыторыі оркаў. На тэрыторыі оркаў, мне падаецца, я праверыў. Падаецца. Але не можа быць нейкі домік прапусціў, у якім гэта знаходзіцца. Ідзем яшчэ раз, таму што гэта тое, што кажа квест. Так, там нешта фіолетавенькае ёсць. Падаецца, гэта ўсё роўна не тое, што мне патрэбна, але я туды пайду. Так, гэта пячатка. Гэта не тое. Ну, паказчык таго, што я не ўсё абшукаў, дарэчы. Так, гэта я ўжо глядзеў. Гэта я ўжо глядзеў. Хранейка. Это я уже глядел. Так само. Я... Может быть, гэта дадатковыя квесты. Просто калі бы гэта дадатковыя квесты былі, ну, прям не квестамі, а просто такое, типу, о, там 10 ёсць. Яно як апцыянальнае, каб я разумеў, што гэта просто коллектаблсы, то я, можа быць, паканей бы ставіўся. Але гэта адчуваецца як дадатковы квест, за якога даюць і так рэдкія рэплікі ў гульне. Ну, типу... Полная хрень. Полная хрень. My brother still won't join the humans. His pride's gonna get him killed. А, гэта оркі, якія аб'ядналіся з людзьмі. Дарэчы, гэты орк размаўляе ні з кім. Ён размаўляе сам сабою, а яму у субтытрамі адказвае адсутнічаючы орк. Чмурэнна. А так, увогуле, гэта оркі, якія прымкнулі да людзей. Вось такая хрень. А ёсць артыкул на фандоме, типу, дзе? Можа быць, і ёсць. Now, where is it?
Так, мене Where can it be зауважили. now? You're bound to be nearby. Буду чекати. Empty. Зброя до зброї логічно. Просто локація гігантська. Ось у чому проблема. Він коли зі зрання не повинен мені побачити, а в небачності зараз. Оп. No. Nothing in here. Гэта месца он уже проверил, тому я спадзяюся, ён сюди зноў не пойдзе. А я больше гублять не буду. Ён будзе доўга зараз гэта место даследаваць. 10 каля арсенала, тут няма арсенала. І праблема ўвогуле, як бы узроўні добра зробленыя, але вось знакавых нейкіх месц няма. Типу няма такога месца, што ты можаш сказаць: "О, гэта арсенал". Там туалеты было прям выключна. Я вельмі здзівіўся пабачыць нешта такое унікальнае, як туалет. Таму што пакоі, па сутнасці, ну, даволі такія тыповыя просто, дэфолтныя. Без адчування, што яны зроблены для поўнай мэты. Ось, ну гэта нешта на майстэрню падобнае. Але гэты стол мог бы стаяць дзе заўгодна, насамрэч, вось такая штука. То бок асяроддзе не настолькі дазваляе як бы разумець, што адбываецца. І тым больш, што я павінен шукаць дзесьці інквізітараў. Вось, Damn, вось. too late. That fucker's hauling off with the chunk. No choice now. Gotta climb this damn elevator shaft to catch them. Пра каго гаворка? Стыкс. Ты ляснуты? Хтосьці на ліфце ўехаў. Пра каго? А, няўжо гэта пра кварц, кавала кварц тут? Ой, я там бачу нешта фіолетавенькае. Ну я карацей пайду далей па квесту, там разбяромся. Так. Let's take a look. Так. Ще емблемку знайшли. Давайте, може, досвід, поліпшення якое возьмем. Хоч яка позитивна штука відбудеться зараз. Так, тихі кроки. Незауважності яшчэ лепей. Ось так зробимо. Клоны, калі паміраюць, пакідаюць яшчэ пасля сябе облака, і яно яшчэ можа атруць і забіць. Орки аб'ядналіся з людьми, рэльеф нам... Валдар палаючага легіёна, Архімон блізка. Не, тут карацей... Ну, тут насамрэч гісторыя паміж оркамі і людьми даволі падобная на Warcraft. Скажем так, далёка не ўсё добрае ў іх тут. Толькі я, наколькі разумею, гэта вайна ў адзін бок. То бок, па сутнасці, чалавецтва занадта хутка, ну, занадта крутыя тэхналогіі, занадта хутка развіваецца, і оркі проста за імі нават і блізка не паспяваюць. Ось яны ў выніку здушылі оркаў проста існавання. Опа. Блін. А можна не? Ну, няхай шукаюць. Так, а як это, блін, наверх? Я ж неяк краскався там, калі мне не патрэбна было. Я же неяк гэта рабіў, правильно? Вось гэта месца вельмі відавочнае, хацелася б, конечно, тут просто залезці. Опанькі. Я нават не ведаю. Няўжо? Ладно, небачнасць ідзем. Што цікава, гэта адбылося пасля таго, як мы нават вызвалілі гэтых оркаў. Можа быць, не гэтых канкрэтных оркаў, але ўвогуле мы з турмы, ну, далі ім сысці, прорвацца. І вось яны з людьми аб'ядналіся. О, я бачу нешта фіолетавенькае у канцы калідора. Толькі, падаецца, гэта зноў проста як ён.
Так, If I start чекаємо. itching, I swear I'll kill myself. Знову, гэта чел розмаўляе сам з сабою. Тут нікого просто нема. Просто скардзіцца ў паветра. Што гэта? Гэта просто дадатковая хрень. Я не абавязан быў тут яго... I'm gonna check on that. Оп, чакаем. Шукаем, усамся, хаваемся. Так. Guess I'm just seeing things. Так, тобі просто падалося. Ну што? Адсюль я магу выбрацца наверх неяк? Во, наверх пайшлі. Гэта баракі, тыпу, мясцовыя. Але ці будзе ў інквізіцыі тут што-небудзь? Не факт. Гэта звычайныя рыцары выглядаюць, не інквізіцыя. Хрэнейкая. Так, тут ахова ёсць. How the hell can I always lose in dice? Every damn time? What can I say? Яны яшчэ могуць быць у задняй частцы вось там, далёка. Дарэчы, можа быць просто зноў жа з тэрміналогіяй нешта пераблытана, але можа быць на той лакацыі знаходзіцца. Don't worry, you'll get your money. Хрень. I don't win it back first. Падказаць? Давай, таму што гэта нейкая лухта. Я зараз пайду за сам за кварцам у любом выпадку. Блін, Damn, I увесь гэты шлях. worse cooking. This crap they serve here, barely edible. Yeah, these turquoise rations aren't even food. What's happening? Nothing beats a hearty plate from the walk. Who goes there? There, check that. Няхай на мяне там шукаюць. Travel to the Broken Bridge Cave. Ага. Нечаканая вельмі гэта самая ачыўка, якую я, у прынцыпе, павінен быў атрымаць даўно. Зразумеў, добра, пакаля няхай вісіць. Мы далёка вельмі адтуль. Я ведаю пра адкуль як мінімум пачатак. Гэтага павінен ісці. Што гэта рэальна, гэта зусім іншае месца. Don't try this stuff at home, kids. Ooh. Так, я магу злева паспрабаваць залезці, альбо зноў паспрабаваць... Блін, я не ўпэўнены. Нават калі на гэтую хрень залезу, то далей не зразумела куды, правильно? Ну таму вось так робім. А я наверх? Чым я яшчэ? Дзе я падчапіцца магу? Чаще ўсё прыйдзецца выбірацца з гэтай лакацыі. Оп. Вось так. А далей паглядзім. Не, нічога няма? Лухта нейкая. Блин. А што і куды? Ладно, там ресурсы хотя бы ёсць. Сходим хотя бы ресурсы подымем. Стрэлы сабе зробім. Бурштын таксама ёсць ужо. Вось. Бурштын, дарэчы, вып'ем. Як туды наверх-то залезці? Так. Шукаем. Загадки, конечно, ты придумаешь, гульня. Почекайте-ка. Почекайте-ка, я, может, тупы? Ну-ка, ну-ка. Я ж могу пролезти у лифт и внутри лифта паркур робить. Усё, вось он секрет был. Просто потрібно було у шахту лифта забраться. Well, this is as high as I can go. Guess it's time to find another way. Угу. Треба шукати, як ще піднятися. Тут же нема ніяких ховників? Раптовно, ні? Ні, подається, нема.
Пачакайце-ка. Гэта кропка хуткага перасоўвання. Што мне патрэбна, каб яе адчыніць? Просто з іншага боку, звонку прайсці, або што? Опа, інквізіцыя, дарэчы. Падаецца, гэтае месца не адчыніцца, пакуль я не здабуду кварц. Добра. А я ўжо з каротам пайшоў. Так, это я не могу собрать? Что это у нас? Жучки гэтыя, так? Во, дарэчы. Лячылку могу зрабіць і жучков забраць адразу. Вітаю, Вячеславіч, вітанкі. Так. Может быть, ты куда-нибудь ходишь? Часу хотя бы. Не, пытается заўсёды занятая своим котлом гэтым. О! Может, наверх. На Сайберію отправилася 100. Дякую, вялікі. Мы дзесьці вельмі высока ў гэтым дрэве. І кварц вось там. Дарэчы, там 3 ахоўніка ўніце. That's not just a shiny rock you're Блін. Я амаль... you're back on your own for that quartz. Let's just hope it doesn't make you stronger than your lovely buddies. Блін, я мог, калі б я быў бы хуткім, я просто хацеў паслухаць дыялог, а яны разбегліся адразу пасля дыялогу. Вось, я бы мог зараз адразу на яго ўраніць гэтую хрень і забіць гэтага здаравеннага орка, а орк, які, па сутнасці, прадаў сваё племя людзям, вось, і у яго якраз такі кавалак кварца патрэбны мне. Я не збіраецца тут выходзіць? Не збіраецца, пытаецца. Нам патрэбна яго забіць, гэта адзін варыянт, як адабраць. Ну, як мінімум гэта. Гэта тое, што мне кажа гульня. Так, ну тут уже трэба пазбаўляцца ад аховы. А, не, пачакайце, ён выходзіць. Калі я магу падставіць няшчасны выпадак, то ўсё можа зусім па-іншаму разгарнуцца. Ён кудысьці яшчэ ідзе. Куды ты ідзеш? Можа быць, у яго вельмі доўгі працэс гэтага самага. Ну, ён доўга патрулюе. Давайте, чакаем, чакаем, чакаем. Оп. Ён жывы. Просто так ён не можа нічога зрабіць. Ну, типу, ён вельмі моцны, яго просто так не забываю. Так. Кварц гэта яго ўзмацняе. Але яму хоць і па галаве прыляцела, прыйдзецца яго яшчэ калупаць, гэта, ну, як мінімум, меркаванне стыкса. Таму што просто так гэтага просто чала не прыб'еш. А, блін, я назад пайшоў. Халера. Амулетик. Так, а на яго тут ёсць што скінуць, не? Я просто магу яму на яго шляху дзе-небудзь міны паставіць, вось такое яшчэ. Looks like the Inquisition's got new toys. Fascinating. Wonder how these beauties work. Well, might as well sabotage this human mind. Could come in handy to blow that traitor fuck up. Саботировать мину. Ось, здоровенный кавалок кварцу. Оп. Оп. Подсунули ему. Валим отсюда.
Почекайте, я ж саботировал. Може бути у наступний раз, коли він зробить ще коло. Поки не вельми я розумію правила, як це працює. Ти пойдеш налево, так? Лучше за всього. Підається він... А, блін, я не сюди поперся. Або все ж таки прийде. Подається, прийде. Повинен. Ловим його яще на одним заході. Йому на голову ще по дорозі буде падати, короче. Він щось заподозрить. Two. One step closer toward your grave. And to my shiny new quartz pen. Він повинен нечто почати підозрювати. Чел, все нормально. Все в порядку. Ну, на голову падає нечто, нічого такого. Так, він пішов перевіряти, що на ті могли на його скинуть щось. Подається. Добре, заховання я тримав. Тільки як ти перевіриш, там вже не висока. Ось коли би він... Знову ж, не продуманий трохи геймдизайн. По ідеї, погрози було б, коли б він кожен раз перевіряв, ті, ну, наверх на саме залазив, такі, блін, мені ніхто, ну, може, нечто не в порядку, хто там так робить, ось такое, він... No, not higher. Так. У мене нема міни. А? Блин, у меня ресурсов просто нема. Я бы мины раскидал. Там, где мне кажется, что можно кинуть мины. Цікаво, кілька разів я повинен його так вирубити. Короче, там у куфр можно закинуть кислотную мину. Одиное, что я не могу, у меня нема кислотной мины. Ось він зараз перевіряє, а там могла бути кислотна міна в цей момент. І чому мені там указано, що можна саботировать щось? Я ж там, блін, это, уже саботировал. Там могла бути наша міна, так. Коли б я мог некое поляпшение взять, типу, как мины меньше, что так, он пытается ходить отсюда. Ось так. Він заходить, а я могу выбраться отсюда ніяк самостойно. За им же. Ось там можно зачепиться, подається. А чому нельзя зачепиться-то, гуня? Я пропустил на вот место. Ось тут можна було б уронити, а я пропустив гэты момент. Ну ладно, тут карацей варіантів, як його прибити. Я ще одне місце продовбав, тому що я наперед зайшов. Ну, я так і розумію, що і так і потрібно. Типу, ти ходиш за їм, ловиш його на усіх місцях, де він може потенційно зависати. Так, є ще що-небудь, де я можу його підчепити? А, ось. Блін, ось зараз потрібно. А я можу не поспіти ще одне місце. That swamp sin again. Salmons can't brew anything good. І там я ще можна було для його пастку зробити. Чекайте, ну інший бок пойде, або він пару колов знову зробить. У будь-якому випадку, коли він вибереться, він хоче за все пройде під ось гэтим місцем, я на його уроню. Ще раз. Я сподіваюся, що він тут пройде. Не факт, конечно. Ідея, давай. Давай сюди. Туп-туп.
breathing? Ще в порядку. Just lie down and save us both some time. Я б на його місці реально ось на третій раз уже докладно він повинен був психануть би. Тривогу там підняти, ну не ж такое. Але ні, бачите, імгненно Амаль спокоївся, пішов далі. Ну, може, у голову настукало вельми моцно. Але ж жорсткий хлопче. З іншого боку, я нічого не можу зробити там, куди він зараз іде. Абсолютно мені нема чим йому там пастку робити. Подається, правильно? Щоб він тут не робив, мені просто нема... О, там, до речі, нечто... Я скоро стінку бачу. Подається. Просто калі я зараз не атрымаецца у наступным пакою, у які ён пойдзе, то мне прыйдзецца о, як доўга нешта чакаць. Come on, my beauties. Trust me. I've got some tasty food for you. Hey, no, don't bite. Hard to tame, huh? Fine. I'll win you over eventually. Ён жучкоў не вельмі можа кантраляваць. Можа быць, іх можна было бы выпусціць? Фраза ёсць просто, што яны такія, хопіць, ну, типу, не грызіце. Ось, яны просто, я так разумею, у нейкай клетцы, альбо што, можа быць, я магу аслабіць клетку, і яны бы выбраліся. So, these are Acheron's roaches? Shit. Оп, wild выпустили. as hell. Nobody can tame those monsters. But I could set them loose, though. A little rampage might come in handy. Who knows? Давайте. Ён аднаго забіў. May Mother Earth take. Don't look down. Don't look down. Ён сыходзіць, так? Оп. Забрали эмблемку. Захоўванне не адбудзецца? Не будзецца. І зараз ён пойдзе сюды. Які ж ён просто моцныя. Это ўжо 3 зверху скінутыя рэчы, якія ваншотуць усіх астатніх. Ну, як мінімум, гэта цікава. То бок, вось гэта хаця бы... Ён сюды тупае? Ён сюды тупае. Добра. Гэта хаця бы цікава, таму што праблема з некаторымі іншымі, там нават здабычай кварца, ні халеры не адбываецца. Абсалютна. Чат, можа, праз 5 хвілінак заб'ем Акерона і зробім перапынак на 5 хвілінак. Упс, зачапіў мікрафон. Оп. Ён яшчэ жывы? Я думаў, што мне патрэбна там дадатковае дзеянне нейкае зрабіць, але не, ён просто... Ён яшчэ жывы. Яго яшчэ кіслотная міна ударыла яму пофіг. Што за хрень? Мне патрэбны рэсурсы. Уже рэсурсы скончваюцца. Тыпу, ўжо скончыліся нават. Зараз. Можа, мне хоць нешта зраблю. Не, не. Міну я зрабіць не магу. Мне не хапае рэсурсаў. Оп. Бывае інквізітар. Упс. Я думаю, што зараз гэта заб'е Акерона, але падаецца прям... Які ж ён жорсткі, а? Я просто ўжо... Усё, рэсурсы скончыліся. Я буду зараз шукаць рэсурсы выключна на тое, каб знайсці чым бы... Там... падаецца, у адным месцы можна было на яго яшчэ скінуць. Рэпатрыянт. Ну, не, прям жорсткі. Опанькі, фіолетовень, конечно. І рэсурсы. Мне патрэбны рэсурсы зараз. Чал, ты даходзіш ці не? Просто мне зараз і бурштына не засталося амаль. Зусім, як бы, па рэсурсах. Добра, калі гэты чал нікуды не адыходзіць, то я вось так зраблю.
І заб'ю його просто. А, блін, там чел стоїть. Так, гэта метал, мне метал не патрэбны. Оп. Ты нічога не бачыў. Ты нічога не бачыў. О, там нейкі бюст. А, не, гэта ж ён сіненькі, гэта просто яго можна зачапіць нагамі. Орк жорсткі, карацей, я вам скажу адразу. Да. Тут есть баночка со здоровьем и 2 планы. Падаецца, там чела нешта колупаецца каля аднаго. Так, атрута. Реально буду зараз просто займацца тым, што буду шукаць сабе рыштунак. Да. Мать заўважання. Вітаю, Міта Ігорый, вітаначкі. Па ідэі, зараз аднаго мы пазбавімся, так? Я просто магу трошки тут яшчэ падрабіць рознага. Оп. Блин, на мінут крыху не хапае. Мне патрэбна вось эта штука злева ад вось гэтага інквізітара, які каля мяне. Там чел помер, так. Ёсць. І вось зараз я міну магу зрабіць. Ёсць одна міна. Толькі з гэтага пакоя я ўсё роўна жадаю сабраць рэчы. Так, там той чел напужаны. Заўважыць ці не заўважыць? Оп. Добра. Уніз кідаць сэнсу няма, нас заўважыць тады. Зараз я гэтага чала яшчэ таго. І ў куфар. А як у тебе основной квест называется? Я хочу глянуть, колькі яшчэ актаў. Дай-ка поглядеть. Основной квест Betrayer Stoneheart. Карацей... А, не, пачакай. Так. Собрать кварцы. Shattered Horizons. Гэта вось самая галоўная гісторыя. Гэта асноўны квест. Не вось гэта падквест. Я нейкія планы інквізіцыі сапсаваў. Але я не разумею, што я зрабіў. Я нешта сапсаваў, і яно абсалютна як дадатковы квест. Зараз было дзіўна. Я бы дасягнення атрымаў, просто ні за што. Нават не ведаю, што я разрабіў-то. Так, дзе там наш гэты? Дзе там гэты чел ходзіць? Акерон, ой, далёка ён. Мы можам кінуць альбо гэтую самую. З таго, што нам ўсё роўна доўга чакаць. Давайте так, я буду снедаць і буду чакаць вось тут Акерона. Вось такі мой план. Ха, цудоўна. Як у асасінаў ёсць каперчык, гэта інквізіцыя, так інквізіцыя тут выглядае. Якія хілы пайшлі інквізітары? Паміраюць ад нейкай невядомай хваробы. Ну, наблівалі, не на іх, яны памерлі. Карацей, Акерон там яшчэ будзе тусіць даволі доўга. Я возьму зараз просто... Я не помню нават, калі ён сюды прыйдзе. Але я зараз паснедаю, буду сачыць і скіну, калі што, на Акерона пастку нашу. Вось, а зараз невялічкі перапынак. Зараз буду.
And now, you're just another dead traitor rotting in the dirt. This chunk's better off with me now. It's worth more than you ever were.
Дзякуй, Метаігорый. Вернулся я. На Шагатаре отправляется цалкам 800, а на Кипдрайвин так само 800. Дякую великий. Ну что, забираем кварц и валим отсюда. Оп. Пардон, не трималося. You're merely delaying the inevitable. Save yourself the trouble, Styx. Oh. Is this annoying? Am I annoying you? We are life itself. You cannot do anything to us. Why weren't you this pompous right from the start? I would have kept my distance. You would have stopped collecting quartz? Denied yourself its power? Probably not. На банкет for Fools отправляется 1000. Дякую великий. Quartz is done. Let's get back to the Zeppelin and keep moving. Добра, гэта асноўнае па квесту, па прям галоўнаму. Don't look down. Это ёсць. Адзінае, што зараз пойдзем забяром наши усякія прыблуды. У нас засталося яшчэ 2 рэчы дадатковыя, якія сабраць тут. Чакайце-ка, а гэта мы ўніз можам просто ўляцець, так? Альбо таксама ж вярнуцца назад. Я придурак. Памятаеце, там стаяў і такі, блин, як адкрыць яе? Я ж магу прасоўвацца нахрен скрозь сцены. Я забываюся пра гэта. Какая крутая здольнасць. Was that? Падайдзе. Чакаем. Няхай злуюцца. Похрен. Can't have gone too far. Everywhere. They can't be far. Знайшоў кінжал? Не, кінжал не знайшоў. Зараз пойдзем яго шукаць. Мы якраз за кінжал. На Divinity Original Sin 2 отправляется 9500. Мы тут пакрыху злуем кварц, гэта флакс. Можете успокоиться, кай ласка. Вось, можна станцыю адчыніць. Цудоўна. І зараз за этой станцыяй, у прынцыпе, яе чакаць не будзем, таму што можам адсюль прям прыляцець на тое месца, адкуль мы па ідэі павінны знайсці, адкуль мы павінны шукаць гэты кварц. Не кварц, убачаюся, гэта кінжал. Так, я зараз буду лістаць назад на тлумачэнне, дзе там шукаць. Это Ариган, калі што я не бачу, можа быць паведамленне, што ты вырашыла рабіць з ключом. А я зараз гартаю назад, шукаю. Так. Вось яна пячора разломанага моста. Гэта вось яна пячора. Атуль досягнуть локации над лесосекой. Так, Соумил. А что из гэтага лічыцца Соумил? Ну, напрыклад. Может быть, гэта яно, вось гэтая частка. Просто гэта может быть и оно, а может быть и не оно. Так, читай дай. Адсюль вы можете добраться до плато, якое вядзе ў пячору. Тут паўсюль пячоры. Уводите ў пячору. Там ёсць орк, які стаіць літаральна перад... Это вось гэта? Это вось гэты орк?
Зараз він дойде. Так, вось яны кавалкі кінжала. До речі, з гэтага тлумачэння ні халера не зразумела, я бы не знайшоў. Дам зараз яму это попіць этому чалу. Ён скончыцца. Схаваліся. Пачакаем. Але кінжальчик мы знайшлі. Ні халеры гэта не ў лагеры оркаў. Опа. Чало пракінуўся, орку пофіг. Так, орка гэта не заб'е мае дзеянне. Але я магу пакінуць міну. Это той момант, калі міна будзе карыснай. Ідзі сюды. Цудоўна. А вось і кінжальчик. Добра. Кінжальчик мы знайшлі. Гэта цудоўна. Ну, па натупу. Там можна было свіснуць, але мне падаецца, ён большую лакацыю пакрывае, не ждаў, каб усе збегліся. Я ждаў толькі, каб адзін пачуў. Добренько. Далей, апошняе, што ў нас засталося тут? Сцяна... А, не, тут двое. Лесасека, карацей. Так. І... Пам-пам-пам. Дзе яно? У доках. Лесасека не так далёка адсюль павінна быць. Таму што падаецца, вось гэтае месца ёсць лесасека. Вось гэтае яно. Типу, ну таму што тут вось гэтыя дрэвы, тут чэл час-часу ходзіць і такія, типу, я тут пілю штукі. Я зараз спецыяльна это труп, які я пакінуў тут ужо стагоддзя назад. Яго ўжо за некалькі дзён не знайшлі. Так, унутры гэтай лесасекі павінна быць штука. Що, серйозно? Нічого нема? Добре. На Total War Empire відправляється 9500. Дякую велике. Пум-пум-пум-пум-пум. Ну, реально ні халери нема просто. Добре, яшчэ ніжэй ідзем. Я зараз усе паверхі праверыў. І ні халеры не знайду, так? Просто зараз гучыць так. Унутры лесасекі. Это, па ідэі, яна, таму што там дрэвы піліліся, так? І тут паўсюль дрэвы складзеныя. Так што, ў прынцыпе, падаецца, гэтае месца я не пераблытаў. Ой, я нават чую, як яна працуе. Толькі яна не павінна працаваць, таму што я яе зламаў. Іранічна, так? Так. І гэта ўсё не мае сэнсу. Казано, што ўнутры, але ўнутры няма ні халеры. Добра, што я шукаю тут?
Павінна быць... А, гэта павінна быць кварц. Чысты кварц. Дзесьці тут. Але я ўжо ўнутры лесасекі і ні халеры не бачу такога. Нейкі праклёны дадатковы рэчы. Дык я не магу патлумачыць гэта ніякім чынам, акрамя як памылкі гульні. Ну, тыпу, слабага геймдызайна, і ўсё. Для гэтага іншага тлумачэння ў мяне для гэтага няма. Я ў кожнай, ну просто літаральна уявіць сабе, калі больш за ўсё раздражняла, калі было тыпу по 20 ворагаў на пакой, вось такое. Я правяраў кожную нахрен мелкую рэч. На гэтым пакоі я ўжо 2 разы быў, так. Просто зараз я ўжо прыняў гэта як, ну, правіла. Я буду заходзіць у кожны пакой, каб знайсці, што мне патрэбна. Вось там ёсць фіолетавенькая, гэта кварц. Гэта не ўнутры лесасекі. Гэта звонку, каля лесасекі. Ну, вось это соумел. Бачите, вось он там. Вось он там. То бок, па сутнасці, ўсе гэтыя тлумачэнні лухта поўная. Ты просто не можаш ім давяраць. Так, захаваліся. Атрымалі сабе захаванку. Штосьці бачу, табе падалося. Лезем отсюда. Бывайте. Вы так далеко не лазаете. Так, і докі. А суплай докі гэта, по-моему... Не, давайте поглядим на мапе. А, докі якраз такі... А, вось, згадаў, я кожны раз забываюся, дзе яны. Я просто на той пачатку ў гарнізоне выпадкова натыкнулася, каля ля пад'ёмніку цягалася, а ты гадзіны 3 шукаў. Ну, я гуляю на гобліне складанасці, і хадзіць лішні раз сутыкацца з ворагамі мне як бы незручна, абсалютна. І таму я, мне падаецца, бачу адразу тое, што мне патрэбна, там справа знізу. Ой, захаванне адразу атрымаў. Яно, не яно. Не яно. Ладно. Я просто хадзіў, я літаральна кожны паверх правяраў. І я зайшоў туды амаль у апошнюю. Просто, ну, я правяраў звонку, то, што лёгка правяраецца. І вось там гэта стала праблемай. Там вось нешта фіолетавае ёсць, але гэта падаецца мне руна, і, дарэчы, вось гэта яна і ёсць. Так, зараз яшчэ адзін чол сюды глядзіць. Блін, не ўдала. Ён занадта далёка ідзе. Усё, ён пайшоў трошкі ў бок. Добра. Руна змяі. Што ты даеш? Infiltration. Ага. Забойства ворагам ударам кінжала таксама і знішчае труп. Неблага. Не была вельмі неблагая. Ну, типу, ідэальная, просто лёгкая максімальная зачыстка атрымліваецца. Вось, але мы зараз сыходзім па сутнасці адсюль. Вось там праз верх хутчэй за ўсё. Не, праз верх там не атрымаецца. Альбо атрымаецца. Давайте зараз. Ёсць. І можам валіць адсюль, мне падаецца. Мне падаецца, гэта апошняе, што мне патрэбна было рабіць на гэтай лакацыі. Так, пераправяраю. Гарнізоны, кафедральны сабор. Угу. Усё, карацей, у апошнюю лакацыю адпраўляецца. Трэба... А, блин, трэба вярнуцца. Просто ёсць нейкія элементы выпадковасці шацунку, а цябе ўвесь час не шанцуюць. Так, але гэта праблема дызайна. І я не той, каб не уважлівы там зусім. Я шукаю, я реально, я абшукваю кожны пакой.
вельмі уважліва. І сам факт того, што мне патрэбна праверыць кожны пакой, каб мне знайсці тое, што патрэбна, калі я хутка знайшоў, цудоўна. Але сам ж факт таго, што гэта на рандоме і гульня ніяк не дапамагае. Типу, хаця бы, ведаеце, не ведаю, адчуванне стыкса, типу, холодна далёка, ну вось такое. Нейкую, прям слабая, калі яна нават не вельмі выразлівая, а просто слабенькая. Было б ужо круто. Вось паразмаўлялі з Жараком. Good talk. Файна. Добре, я зразумеў, Тіртхе, дзякую вялікі. Я бачу зараз паведамленне, адпраўлю. Толькі што такое УАП, у сэнсе зразумеў. Як падарунак табе адправіць, Тіртхе, правильно? Where to go? А гэта што значыць? Чырвоная. Я згубіў кантроль над гэтай станцыяй? Што гэта значыць? Цікава, гэта нейка новая механіка. Карацей, некаторыя гэты балонікі ўжо ўсё, ну тыпу нельга імі карыстацца. Толькі мне цікава, гэта на лакацыі неяк адлюстроўваецца ці не? Альбо я магу, ці мог бы я нейкія дадатковыя квесты зрабіць, там тыпу нечаканыя проста дзеянні, якія маглі б прывесці да таго, што мне гэта не патрэбна, ну так бы не адбылося. Просто і ведаце, пра гэта ніяк не мог, што вось зараз. Я, конечно, інквізіцыю тут разварушыў на сцяне. Мне так агулам цікава. Я там бачу ахоўнікаў ходзіць. Давайте так, глядзім спачатку, што нам патрэбна. Гарнізон у падзямеллях, у інквізітараў, у кафедральным саборы, у доках цепелінаў, так? Гарнізон. Мне падаецца, мне патрэбна глядзець адразу на мапе. Гарнізон гэта у нас докі цепелінаў. Там, дарэчы, было. І гарнізон. Ну, давайте вось тут. No need to linger here. Ключы не будем разыгрывать? Не-не-не, я Тиртхе откликнулась, и тут просто, ну, передать его уже Тиртхе. Ключы будем разыгрывать, калі я, можа, яшчэ ў адной такой нейкай раздачы паўдзельнічаю. Вось. Таму што у мяне ёсць магчымасць зараз. Я магу такія штукі арганізоўваць. Насамрэч, даволі рэгулярна я магу іх арганізоўваць для вас. Адзінае, што я, ну, сам жадаю яшчэ свае гульні праходзіць. То бок Міо просто была цікавая гульня, якую я жадаў бы паспрабаваць. Мне яшчэ цікава паспрабаваць Рифтбрейкер, я, дарэчы, магу атрымаць ключ на Рифтбрейкер і вам яго пастрыміць. Просто што я пакуль не маю, ну, тыпу, няма моманту, калі я гэта магу зрабіць. Вось, таму што я жадаю праходзіць астатнія штукі, якія мы адстаем. Тыпу, дапрасці Стыкса, хацелася бы зладзіць, як я вам і абяцаў, караце, выканаць тое, што абяцаў. Мы зробім пасля Стыкса, мы зробім серыю стрымоў па рулетцы, і мы рулетку будзем круціць. І яшчэ будзе ў нас гэты сам. Пасля гэтага серыя стрымоў па Divinity Original Sin 2. Працягвайце галасаваць за Divinity Original Sin 2, то я, можа, магу перадумаць. Так, дарэчы, вельмі дзіўна, што мясцовая каналізацыя літаральна па даху горада. Па сутнасці, каналізацыя, як бы там горад унізе, які пад каналізацыяй пабудаваны, ён не быў запланаваны. То бок, я так разумею, што гэта проста людзі прыткнуліся туды. Вось усё. Ты сёння галасавала? Працягвай. Перадаем за праезд вось гэта ўсё. What was that? Так, читаем квест. Яшчэ раз. Так. Руна воўка. У доках.
Я павінен быць амаль у цэнтрах гэтых докаў. Тут не тое, каб шмат чаго ў гэтых доках. Дзе можа быць гэтая руна? А, вось бачу, адзначылася. На 9 Original Sin 2 отправляется 100 и яшчэ 100, дзякуй вялікі. І яшчэ 100. Зразумеў, все добра. Працягвайце галасаваць. І яшчэ 100, дзякуй вялікі. Так, зараз гэта інквізітар адыдзе. Блин, я сюды прям разгарнуўся. Я разлічваў, што я возьму і просто скокну скрозь сцяну. О, давайте вось тут. А чаго? У сэнсе, чаму не атрымліваецца? Я не разумею. Ладно, давайте ў іншым месцы пашукаем. Лухта нейкая. Яшчэ адправляецца і яшчэ па соценках. Котар, по-моему, ёсць, просто напісаны трошки па-іншаму. Не магу зараз праверыць хуценька. О, вось тут я магу пролезці. Правильно? Магу. Вось. Прям скрозь сцяну. Это будет по 100 працягвацца яшчэ, так? Так, не атрымалася яго скінуць. Які ты, блин, жыўжык, ты можаш на месцы затрымацца хоць на крыху? Оп, руна воўка сабраная. Што яна дае? Руна воўка. Можна удар, калі ты на зямлі знаходзішся разам з ворагам і спрабуеш яго ударыць, ты можаш тэлепартавацца да яго на кароткія дыстанцыі проста атакай. Чакай, калі пракруціцца спіс. На жаль, так, я не ведаю, тыпу, пошук можна паспрабаваць зрабіць, тыпу, каманду пошука. Тэарэтычна можна, якая хаця б прыкладна шукае. Вось, але там пошук гэта... Ну, дарэчы, я ведаю, як яго зладзіць. Блин, я реально, я магу, у мяне ёсць, літаральна недавно гэта карыстаў, я магу для вас зрабіць пошук. Я думаў, што гэта будзе складаней, але у мяне ёсць ідэя, як гэта зрабіць прасцей. Вітаю, я Сценарій. Вітанчики. Паўнатэкставы пошук. А паўнатэкставы пошук, ён неўдалы. Ну, тыпу, ён недакладны. І вось то, як вы ўводзіце, яно не знойдзе. Вось. Але падобна, вось, тыпу, двойка на 2 і замененая. Вось гэта ўсё. У мяне ёсць на гэты алгарытмы. Да нават базавы алгарытм Левенштейна нейкі, ён ужо знойдзе нармальна. Я просто нешта дагэтуль такі, блин, ну там же складана, трэба разбірацца і крацей гэта ўсё. Зараз я літаральна не так давно просто гэта рабіў. І я разумею, што ў прынцыпе магу вам лёгка гэта зладзіць. Не праблема. Зараз ён дойдзе і мы сыдзем адсюль просто. Руна у нас ёсць, можем валіць. Так, пачакайце, гэта не тое нешта. Руна у нас ёсць, у прынцыпе ўсё ў парадку. Што валім адсюль. Нам патрэбна гарнізон. Мы, я думаю, не будзем нават падарожжам карыстацца. О, там на версіі нешта ёсць. Пачакайце-ка, ён жа тут быў. Альбо яшчэ вышэй. О, яшчэ вышэй. Опа. Ёсць захаванне. Ось, і гарнізон, там дзе сказана ў гарнізоне канкрэтна?
Мне падаецца, альбо крышталікаў кварц прарастае там у будынках мацней, чым у пачатку. Тебе придумаю ўжо. У гарнізоне адразу ідзем пры прыбіранню. Не, я думаю, там не так працуе. Карацей, нам патрэбна на трэніровачнай пляцоўцы павінен быць чысты бурштын. У карчму, дарэчы, мы прапусцілі. У карчме павінна было быць яшчэ. А дзе ахоўваўся? Што цікава, калі я прыйшоў толькі ў гэты гарнізон, тут было аховы проста процьма. Гэта было вельмі жорсткае месца. Зараз тут нікога няма. Абсалютна пустое месца. Як вымерло ўсё. Ну ладно, давайте наверх лезем. Блин. Не атрымалася. Крыва проляцеў. Оп. Да, блин. Такое крываватое место, шчыра. Альбо я крываватая зараз. Пробираемся. Оп. Добра, што ёсць парашут гэта, і я нават калі зафейлю, то гэта не канец сусвета. Я магу адыграцца яшчэ. Ну, вярнуцца назад. Вязка захавання спрацуй. У карчме, калі б мы былі, справа нас не клапацілі. Ну, праўда, так. Кодор 2 адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. А большая супертэхналогія чалавекаў атрымоўваецца заснаваная на кварце, усе гэтыя балісты, ліфты. Ну, не, ну глядзі, яны як бы і дагэтуль акінаш яны пабудавалі без кварца, так? Яны кварцам не карысталіся ў гэты момант. Ну, просто, каб бы гэты чал не перашкаджаў. Вось настолькі, дагэтуль я праходзіў максімальна пацыфіст, а вось зараз, тыпу, о, мне просто перашкаджае, ён можа паглядзець на мяне, калі я буду бегаць тут. Трошкі шкада, трошкі сумна да гэтага. Я так не рабіў у папярэдніх стыксах ні разу. Так, на версія гарнізона на трэніровачных пляцоўках. Шукаем. Вось, і як бы яны пабудавалі чалавецтва, шмат чаго пабудавала самастойна, без дапамогі кварца. Кварц просто як новый, ну, такі... Новая рэч, караці, новы прыкалдас, якім яны актыўна карыстаюцца. Галоўнае не забыцца, што яшчэ на Black Myth выконка закідваю, а то пра адное узгадваю, пра другое забываюся. Я зраблю каманду, і калі знайду момант, я зраблю каманду, якая паказвае усе гульні, якія ў вас ёсць. Мне насамрэч патрэбна некалькі каманд. Каманда на пошук таксама добра была бы. Ось. Каманда на пошук, каманда на гэты самы, на той, каб паказаць, хто ўнізе, хто у нас збіраецца вылятаць. Паказаць, на што у вас ёсць, на які гульні у вас закінута. Вось гэта ўсё было бы няблага. Дарэчы, калі што, мы ўсё ж такі ў прыбіральню прыйдзем. Таму што праз яе літаральна пабудавана ўся лакацыя. Так, а я што? А я... Не дацягваюся? Ці што? А чаму я не дацягваюся да прыбіральні? Мне ж падавалася, я магу тут лёгка дабрацца. Оп. Так. Прыбіральня проста яна літаральна над намі. Я вось гэтага не трошки не разумею. О! Тут чел літаральна на нас выйшаў.
Так. Ну, Стикс, ти зачепишся? Мені просто потрібно поверх вышэй. Time to take a closer look. І што, гэта штука дазваляе мне... Блін, реально, вось гэта магчымасць праходзіць сквозь сцены, гэта просто космос нейкі. Так, это гэтая заля, а я магу дзесьці тут выбрацца карысна? Так, залю гэтую я памятаю, тут было шмат людзей, зараз нікога няма, усе сышлі. Так, выбачаюся, не пропусціў чатку. Жыццё так складаецца, што находзіць час гадавых рэпортаў. Ну, так, жыццё такое. Так, пачакайце, што я не... Не, так. Пу-пу-пу-пу-пум. Та будем на ксы забегаць, паздаровацца і падтрымаць стрімстрайк. Дзякуй вялікі за падтрымку. Так, пакрысе напіша аперацыйную сістэму. Не, ну, тыпу, зноў жа, калі абмежавана і пакрысе ўсё развіваецца, то і, ну, гэта не праблема. Добра, мы у прыбіральню дабраліся. Добра, што тут мужика няма, які ўніз глядзіць у папярэдні раз быў. Так. Усё яшчэ наверх гарнізону патрэбна лезці. Тут дзесьці трэніровачнае поле павінна быць. Дзе я? Хрен яго ведаю. О, там ёсць пячатачка. Я неяк пролазіў ўжо ў той пакой, я памятаю. Неяк хітро. Правильно? Вось праз гэтую штуку, мне падаецца. Так, тут я не магу пролезці. Там я таксама не магу. А як я пролазіў? Што гэта за пакой? Я памятаю, што я ў ім калупаўся. Просто што за ён? Я тут усё, блин, аблізаў ужо. Тады яшчэ. Блин, мне патрэбна на адзін паверх вышэй. Добра, што гэта за пакой? Вось пра яго, мне падаецца, наверх магу падняцца. Бабры ў поўны рэліз выйшлі. Тімберборн. Так, мне падаецца, нешта 1.0 версія выйшла, так. Зноў жа трэба знайсці момант, калі ў іх да іх дабрацца-то. Таму што я нават не спрабаваў. Я даўно не гуляў у іх, насамрэч. Я апошні раз на стрыме гуляў. Так, не, пачакайце, гэта я зараз выберусь туды жа, дзе я быў, так? Літаральна, ну, туды ж, дзе я быў. Так. Яны ідуць правяраць. О, вы глядзіце, што? Там скіпетр. Які адзначаны як гэта самае. Як фіолетавенькі. Так, пачакайце-ка. А што мы шукаем тут наверсе? Руну. Так, чысты кварц. А што гэта? Фальшывы скіпетр. Добра. Гэта ён і ёсць. Гэта тое, што мне патрэбна скрасці. Так, а бурштын я магу сабе зрабіць? Бурштын я сабе зрабіць не магу. Бяда. Блин, а што мне рабіць? Я магу, канешне, проста прыбегчы, схапіць гэты скіпетр і збегчы. Ось такі план.
До речі, є ж бутилечки. Опа, скіпетр був, скіпетра нема. Усё, дякую, що бутилечки. Ён таки вяртаецца і... Ну, все нормально. Я толькі што ўвесь гэты час, апошнія 3 гадзіны глядзеў на гэты скіпетр. І не заўважыў ніякай праблемы. Камера. Во, у дваіх яшчэ паглядзяць. Ну, добра. Так, ну што, глядзім, што далей. Мы ўсё яшчэ не знайшлі тое, за чым мы прыйшлі сюды, насамрэч. Дзе ён? Чысты кварц. На трэніровачнай пляцоўцы. Дзесьці наверсе, якая нам сцвярджаецца. А, ну і вось он. Не, это не ён. Это не тое. А божух, Назар, толькі не ў самы низ. Толькі не ў самы низ, калі ласка, стыкс. Божухна, божухна. Самае сумнае было бы гэта трапіць у самы низ увогуле ўсёй структуры. Вось так? Не? Да блин. На самой справе па гульнях кітайцы проста робяць штосьці трошкі са свежым павевам, бо амерыканскія ці японскія гульні ну так прыеліся аднатыповасцю сюжэтаў. Так, пра караля маўпаў гульня вядомым стылю Dark Souls, але новы свет, новая сюжэтная форма з графічнымі ўстаўкамі мне вельмі зайшло. Так, любая штука, ну, тыпу, я скажу, часткова за гэтага працуе Clair Obscur. Ну, типу, Clair Obscur просто з-за таго, што людзі не часта бачаць французскі геймдэв. Вось, я не кажу пра Ubisoft, Ubisoft даволі амерыканізіраваны такі якраз такі геймдэв. Без нейкага такога, сваіх нейкіх прыкалдэсаў. Вось, гэта ў любым выпадку будзе працаваць, там больш, ну, Кітай, увогуле Японія, вось гэта ўсходняя казка, ну, іх пабудовы сюжэтаў, іх гісторыі вельмі адрозніваюцца ад нашых. Разумееце, так? За культурнай розніцай, я зараз вам буду выключна пра сюжэты расказваць. Усходняя казка мае гэта самае. У аснове нашых гісторый еўрапейскіх часта ляжыць, не заўсёды. Як гэта? Яна нават называецца тыпу убудаваная асабістасць персонажа. То бок, ёсць нешта такое у персонажа, што з'яўляецца фактам яго асабістасці, так? Не ведаю. Гаррі Поттер мае здольнасць, ён з'яўляецца гэтым самым, ну там, адразу ўжо з дзяцінства, ад нараджэння, ён ужо асаблівы, так? Бярэм Пола Атрейдеса з Дзюны, ён таксама ад нараджэння трошкі асаблівы, так? Вось, нейкая убудаваная нюанс. Берем нейкі іншыя гісторыі. Хітман гісторыя, яго таксама убудаваная. У нас ёсць стыкс перад намі. Ён таксама як бы дэфолтна мае як бы асабістасць пэўную, так? Усходнія казкі, ну і міфы увогуле. Ну і вось, напрыклад яшчэ, возьмем старажытныя міфы. Возьмем Зеуса, там, возьмем, ну, вось багоў, так, грэчаскіх, вось гэта ўсё. Яны ўсе маюць нейкую асабістасць, якая нюанс, які адразу іх робіць гэтага самага. Адразу робіць яго лепей як бы за іншых. Ну, альбо лепей, альбо робіць асабістым, так? І таму гэта гісторыя развіваецца. Гэта частка нашых міфаў і нашай міфалогіі. Яно рэальна проста убудавана, і гэты канцэпт паўтараецца вельмі часта, вельмі часта. Усходнія казкі пабудаваны не так. Ва ўсходніх казках вельмі важны момант для персонажа, каб ён і дык вось яшчэ і далей развіццё персонажа. Нешта здараецца з персонажам, ну, ён
як гэта наадварот, тыпу у персонажа нешта тыпу часта для развіцця персонажа выкарыстоўваецца тое, што ў яго нешта змянілася, што ў яго там з'явілася з ніадкуль там нейкая, ён стаў мацней і далей стала працягнулася гісторыя, ён пераадолеў свае праблемы, так, альбо ён, напрыклад, гэтую самую атрымаў новую сілу і потым вырашае, што ён з ёй будзе рабіць. То бок філасофія разважання наконт таго, што я атрымаў сабе ў рукі вось гэта, што кім я стану пасля гэтага, што я буду з гэтым рабіць. Усходнія казкі і міфы часта пабудаваны трошкі па-іншаму. Персонаж можа не мець нейкіх здольнасцяў, ён можа не з'яўляцца незвычайным, а незвычайны персонаж знаходзіцца каля яго. То бок, ну, я зараз доўга буду вам расказваць, я чату я вас наганю раніць пазней, бачу, што вы пішце. Вось, і яго гісторыя, то бок, незвычайны персонаж знаходзіцца каля яго. Ён суправаджае, напрыклад, галоўны герой суправаджае асабістага персонажа. Не ён цэнтр, не асабісты персонаж цэнтр гісторыі, нейкі нараджэнне асабістае, а звычайны чэл, які каля яго, і як яго жыццё развіваецца з-за таго, што ён праводзіць свой час з гэтым незвычайным чалавекам. Гэта адзін з элементаў. Другі элемент цікавы, які яны будоўваюць у сваёй гісторыі, гэта спачатку персонаж павінен змяніцца, і толькі потым ён атрымае новую штуку. Гэты элемент таксама карыстаецца. Ну, калі што, гэтыя элементы яны ёсць і там, проста што папулярнасць гэтых, ну, элементаў, яна зусім розная ў розных краінах, так? Вось. І атрымліваецца, у іх часцей ты пабачыш, што персонаж спачатку сутыкнуўся з чымсьці, альбо ён вырашыў ужо, кім ён стане, што ён будзе рабіць, якую здольнасць ён сабе атрымае, і потым на гэта працуе. І ведаеце, як Рокі Бальбоа, так, ну вось гэты кат, ён перадолевае штосьці ў сябе, каб атрымаць, стаць мацней. Вось такое. У нас гэта таксама карыстаецца, ну я ж Рокі Бальбоа, як прыклад вам прывёў, але просто не такая дамінуючая сюжэтны троп. Вот, вось увогуле. І трэці яшчэ момант, апошні, зараз я узгадаю, я пералічу вам асабістасць, так, тое, што персонаж развіваецца, як яго развіццё адбываецца, ну і тое, што ён не цэнтр гісторыі. Так, ну, в прынцыпе, мне падаецца, было яшчэ, мне падаецца, нейкі нюанс такі цікавы у іх пабудове іх гісторый. Але ён мне зараз нешта ў галаве вылецеў. Так што вось такія цікавыя назіранні. Такія цікавыя назіранні. Гэта можа быць не зусім праўда, то бок, ну, яно проста назіранне, скажам так. Як пабудаваны сюжэт, як пабудаваныя размовы паміж персонажамі, вось гэта ўсё, гэта вельмі змяняючыся, як бы, штукі. Первагатовы віншую. Нельга фото кідаць. Яшчэ пах перадавала і смак. Было б цудоўна. Так. З Клэрам вельмі пагаджаюся. Падаецца, геймплей не новы, але стылі мастацкія асаблівасці робяць. Ты адчуваеш, так? То бок, ну, калі ў Клэр Абскур гуляеш, адчуванне, што гэта не тое, што ты звычайна бачыш. Гэта прыемна заўсёды. Навізна вельмі ж важная штука ў адчуванні любога твора. Типу, яна ўплывае на то, як ты яго ўспрымаеш. Амаль заўважыў мяне. А гэта ідзея закінуць рэльфу якую-небудзь японачку, не разлічаную на экспорт. Неблага. Я не насамрэч, тыпу, JRPG-шкі можна сказаць... Не, ну, я не той, каб прям зусім новенькі ў японскім геймдэве, але ў той жа момант я на ўнутраны нешта рынак іх, я не той, каб разбіраюся. Ну, тыпу, я думаю, што там проста кладзесь цэлай нейкай штукі прям вельмі незвычайнай, якую можна адкапаць. Якая прям не блокбастерная, ведаеце, і японская інді, скажем так. У падарожжы на захад галоўны герой не Сунь Укун, а манах. Вось гэта я чуў. То бок, ну, проста назіранне, так, вось гэты элемент, і ён часты даволі. То бок, калі гісторыя пабудавана не аб тым, які круты галоўны герой, каб чалавек мог такі, я бы таксама хацеў бы быць такім крутым. Вось, апошні элемент, пра які я вам забыўся сказаць. Элемент усходняй гісторыі, гэта і ўвогуле ў філасофіі у гэтых самых, у
у філасофіі ўсхода гэта праца робіць чалавека, так, ну тыпу тое што ты робіш, то ты мы з'яўляеш, ну гэта праўда, просто для фантастычнай гісторыі гэта ну гэта не зусім звычайна для нас троп. Дык вось, што часта сустракаецца ва ўсходнім фэнтэзі і увогуле там вось у гісторыях такіх, гэта тое, што хто заўгодна можа быць гэтым самым майстрам, то бок у гісторыі любы чалавек з'яўляецца, можа быць асаблівым, то бок ты просто сустракаеш чалавека ў натоўпе, а ён майстар нейкай штукі. Па яму не скажаш, ён выглядае як забулдыга, але ён можа быць майстрам боя, ачмурэнным майстрам боя. Ён можа быць каліграфам, ён можа быць чым заўгодна, ён можа быць нейкім прасвятлённым чалавекам, але выглядае ён як не такі. То бок незвычайныя людзі у звычайнай вопратцы, ведаеце? І таму незвычайнасць вельмі асцярожна ставіцца да чалавека, якога ты не ведаеш, таму што ты не ведаеш, у чым ён майстары паўсюль, вось такая вось тыпу фантазія. Тое, што ты не сустракаеш NPC неважных герояў, ну яны ёсць неважныя для гісторыі, але любы персонаж, які важны для гісторыі, з'яўляецца незвычайным. Вось такая пабудова, прям незвычайным, ён кожны павінны вылучацца чымсьці, яго павінна быць асаблівасць. І не ад нараджэння, а тое, што ён здабыў, атрымаў, тое, што адлюстроўвае яго ўнутраны сусвет. Так, сапраўды, падаецца, Борхес складаў 4 тыпа сюжэтаў, і сапраўды ўсе заходнія сюжэты канцэптуальна вельмі падобныя. Я не памятаю... ну Борхес гэта вось гэта, тыпу, пачатак, сярэдзіна, канец, вось гэта ўсё. Я не чытаў ніколі яго, я толькі яго ўзгадывалі, ну, іншыя людзі, якія яго чыталі. Такую апрацаваную інфармацыю толькі атрымліваў. Усходнія паміж сабой таксама падобныя. Ну, тыпу, тут проста пытанне, што для разнастайнасці можна паглядзець сабе новую гісторыю абсалютна з іншага боку пабудаваную. Гэта цікава. Так, нам патрэбны кафедральны сабор. Там, я дакладна памятаю. Мы зараз туды адправімся, але я яшчэ зараз квесцік пагляджу. У гэтым і прыкол, што ва ўсходніх сюжэтах часта складана вылучыць аднаго асаблівага героя, як той умоўны Скайуокер. Манах хоць і галоўны герой, але харызма належыць Суню, і іншыя персонажы таксама вельмі вылучаюцца. Ну вось такая пабудова сюжэта. Яна не рэдкасць, тыпу яна даволі часта. Тады іншых усходніх чалавек, я не кажу, што гэтыя элементы гісторыі, яны не з'яўляюцца нідзе больш. Гэта вельмі важна у паразуменні, то бок гэта не забараняе там любой гісторыі быць, ну, мець гэтыя элементы. Больш за тое, з з'яўленнем, ну, тыпу інтэрнэта, гэта ўсё, гэтыя гісторыі, тып пабудавання іх, адна ў адну пераліваецца, то бок яно уплаўляецца, змяняецца, гэта ўсё працуе разам. Hope they gutted him good. Junkies like that stained the Inquisition. Never was a real brother. Gutted or not, the only thing that matters now is finding his stash. На ўсходзе, здаецца, увогуле ёсць культ працы. Так, він і ёсць. Stationed at the tower guarding the gondola docks. Might be a lead. Indeed. Get some inquisitors on it. Brothers or not. Гандола ў доках. А дзе гандола ў доках-то? А дзе докі у вас? Чалы? Можете, вы калі тлумачыце, вы трошкі дагаворваеце, усе дэталі расказваеце. Я дакладна, я ж магу з-за таго, што я праходжу скрозь сцены, гэта новая для мяне лакацыя, я думаю, я ўжо ў старую лез па новай. Так, а калі так, то кварц можа быць дзесьці паблізу. Рэальна 41 метр. Так, добренька. У падзямеллях каля інквізітараў цудоўна. Так, у кафедральным саборы і у карчме. Карчма проста ў іншым месцы зусім, таму мы зараз будзем разбірацца.
Може забіць яго адразу, каб не перашкаджаў. Бо будзе перашкаджаць жа, я ж упэўнены. Зараз разгарнецца ў любы момант. І ўсё, і капзда. Блин, не то я націснуў. Я просто прадмет хацеў забраць. Так. Мне цікава, я ўжо прадзяўбаў падзямеллі ці не. Таму што падзямеллі... Ну, хутчэй за ўсё, давайте за кварцам тады сходзім, у першую чаргу, а там будзем разбірацца. Адпіў, пайшоў далей. Так. Выцер руки. Помер. Оп, ніхто не заўважыў. Оп. Просто пазбаўляемся даховы. Дарэчы, я згадаў, што карейцы некалькі год назад пачалі распрацоўку... Блин, не тое. Я хацеў яго абабраць, а не труп яго так знішчаць. Ну ладно, падыдзе. Карейцы некалькі год назад пачалі распрацоўку нейкай гульні, якая нагадвае Ведзьмара, але толькі ў карейскім кантэксце. Цікава будзе паглядзець. Блин, усё цікава паглядзець, шчыра. Прям... Калі б мог, усё бы глядзеў. Так, там ёсць нейкая штука... вось і кварц у саборы. Як мінімум кварц у саборы мы бачым. Вось он там здаровена кавала. Оп, захаванне атрымалі сабе. Зараз будзем разбірацца, як красці гэты кварц. Просто так да яго не падысці. Ён за рэшоткай, якая яго і абараняе. Блин. Ладно, давайте поназіраем за ахоўнікамі. Подглядзім. It is only in case of an emergency, and you'll need to use the bells located in the slums. And to ensure you will release the corpse by accident, I divided the sheet music into 3 parts. The first one is located inside the tower. I'll let you search for the rest. Now, get out of my sight. Добре, зараз не вельмі ўдала. Ёсць 3 кавалкі... Опанькі. Прыляцелі рэйдеры. Вітаю, дзед Максім, вітаю ўсіх. Мы зараз сядзім пад сталом і падглядаем за інквізітарамі, пакуль яны моюцца ў душы. Ладно, неправда, это неправда. Мы насамрэч падглядаем і спрабуем скрасці. Бачыце, вось той крышталік цудоўны? Нам патрэбна яго скрасці, толькі зараз для таго, каб яго скрасці, нам прыйдзецца пайсці зусім іншае месца. Таму што, каб адчыніць тую браму, нам патрэбна сыграць на аргане і патрэбна сабраць музычку для гэтага. Вось, вітанчыкі яшчэ раз, дзед Максім, вітанкі, дзякуй вялікія. Арыган, можаш, калі ласка, шатаўт закінуць? Буду вельмі ўдзячны. Мне, калі шчыра, усе гэтыя вельмі цёмныя ўсходнія фэнтэзі, якія анансавалі пасля пасвеху, вуконгу, выглядаюць аднолькава. Яны, ўсходнія гісторыі, я кажу пра сюжэт. Тыпу, візуальна, я бы не сказаў, ну, тыпу, яны могуць і адрознівацца, могуць быць і аднолькавымі. Калі мы тое, што абмеркаванне было, гэта выключна як пабудаваны сюжэт. Яны маюць не самая звычайная пабудову сюжэта, гэта праўда, як бы. Гэта не самае звычайнае для нас, таму што яны ўкладаюць абсалютна дэфолтныя рэчы, якія на ўсходзе звычайныя. Вось. Для іх так же сама дзіўна глядзець, ну, кіно звычайнае амерыканскае. Вось. Для іх яно супер свежае. Так. Адно ў вежы, ён сказаў, дзесьці там. Вось у гэта, я так разумею, так? Я метку нават закінула туды.
Яны канцэптуальна аднолькавыя, кітайская класіка. Нешта зайшло рынку, трэба як мага хутчэй зрабіць яго гарой копій. Так, гэта ўвогуле для любога рынку працуе. Ну, тыпу, калі спрацавала адзін раз, трэба мільён разоў зрабіць. Вось, калі яшчэ і працягвае прадавацца, цудоўна. Просто херачым далей. Это характэрна для любога. Вось. А на кітайскім рынке часта яшчэ на азіяцкім рынке паўтарэнне формулы вельмі важна. Яны вельмі слаба змяняюць формулы свае. Эксперыменты адбываюцца не так часта, як хацелася б. Оп. Так, што з гэтымі чаламі рабіць? Мне патрэбна атрымаць вось тую арганную музыку, так? Я магу, канешне, абараніць на іх выпадкова трохі. Ага, гэта толькі тут будзе, так? А я магу неяк... А давайте. Клон. Глядзіся, на яго гоблін напаў. Ратуйце. Оп, гэта чал апошні. Таму што забойства ў гэтай гульні значна прасцей, чым цішыня і незаўважнасць, таму што абсурдна час часу ставіць усё. Добра, наступную бібліятэцы. Ляцім. Праз галоўную залю мы прабяромся, ці падаецца праз галоўную будзе нармальна, ці не? Блин, шипы паусюль, просто жесть. Вітаю, Тозі, вітаночки. Так. Мы... А, ну мы амаль прыйшлі, вось оно. У гэтым пакою наступны скрутак яшчэ будзе. Якщо гоблінські справи гобліняцца. Ды я скажу, нават я, які такі вельмі асцярожна да стыкса ставлюся, ну, типу, мне вельмі падабаліся першыя дзве часткі, я скажу, што трэця слабаватая, прям нават для мяне. Я ўсё роўно дапрайду да канца, гэта без варыянтаў, але што стало адчувацца з цягам праходжання далей і далей, так. Гуляецца, яна, в прынцыпе, падобна на першыя дзве часткі. Пытанняў як бы няма, не вельмі змянілася. Але не стэлс быў самай крутой рэччу ў стыксе, скажу. Самым крутым у стыксе быў сам стыкс, як персонаж. І гэтае самае. І сюжэт. І вось гэтага мала. Прям мала. На такую гіганцкую гульню, як... Ну, яны зрабілі вялікай, тыпу. Але глобальна ты робіш адно і тое ж. Вось, нават сюжэтна, то бок не тое, што ты, тыпу, мы ў гульне пра вора займаюся толькі тым, што мы крадзем рэчы, так, гэта лагічна, што ты такое робіш, такой гульне. Тут просто ты крадзеш літаральна адно і тое ж, адзін кварц скрозь усю гульню, гэта адзінае, што ты крадзеш, можна сказаць. Вось зараз я краду кварц. Я скраду 3 скрутка, каб скрасці кварц пасля гэтага, ну, то бок, такое вось. Таму я трохі расчараваны. І сюжэтна, і проста адсутнасцю рэплік, стыкс амаль не размаўляе, цішыня. Для нас увесь гэты ўсход нешта экзатычнае, там няма утульнасці, цеплыні, разнастайнасці і інклюзіўнасці. Да не за гэтага. Я ўжо патлумачыў пабудову сюжэтаў, і сюжэты проста пабудаваны часта проста па-іншаму. Вось, зусім з канцэнтрацыяй на іншых штуках. І за гэтага яна можа адчувацца свежо, можа не адчувацца. Таму што, зноў жа, гэта элементы, якія ўжо і ў нас пакрыху пачалі з'яўляцца. Так, зараз ён мяне заўважыць, так? Не заўважыў? Добра, ладно. Як скажаш, мужик. То бок наркаман збірае дозы. Так, літаральна, гэта ўвесь сюжэт гульні. Ну, то бок тое, што ты зараз апісаў, гэта ўвесь сюжэт стыкса бягучага. Стыкс толькі тым займаецца, што збірае сабе дозу. І ўсё. Яго няма больш матывацыі ніякай.
Ён такі типу, ну можа я сусвет яшчэ па дарозе ратую. Што, в прынцыпе, было б у стылі Стыкса, просто нават няма ніякіх сюжэтных паваротаў, нейкі нават лоравая інфармацыя не даецца. Адзінае, што можа нагадвае, што ледзь нават нагадвае, што адбывалася ў папярэдніх частках, і нават быццам бы забылі, што існавала другая частка. Типу, ну, трэця частка сябе паводзіць так, што хаця яны прамы працяг, вось адразу ж падзеі адбываюцца пасля другой часткі. Адчуванне, быццам бы яны просто забыліся. Так. Блін, я хрень нейкую зрабіў. Я не бачнасцю выйшоў, як лом там стварыў. Бессэнсоўна неяк. Я скажу, яно не настолькі дрэнна, але гэта дакладна гульня, ну, типу, па зніжцы, альбо неяк, карацей, ну, такое. Для чалавека не фаната Стыкса, я думаю, гэта поўная лухта нейкая. Ну, типу, а не гульня. Стэлс можа быць неблагі. Ну, типу, неблагі стэлс, просто у параўнанні з папярэднімі часткамі гэта слаба. Гэта прям слаба. Хаця, хоць яно ўсё танна як бы зроблена, і такое катэгорыя B альбо AA, не ведаю, куды аднесці. Вось, карацей, бюджэтненька. Вось, за вялікага сусвету, вялікі сусвет з'еў усё літаральна ў Стыксе, што толькі магчыма. Так, а мне ўніз патрэбна, так? Не. Ідзем уніз. Так, а дзе, а як? Мне патрэбна, можа... Давайте я просто выйду тут. Дзе-небудзь. Придумаю што-небудзь. О, там кислота валяется, просто так. Табе падалося. І вылетела. Нешта, дарэчы, дзіўна, сёння амаль не... Сёння... Это першы раз, калі вылетела гульня за стрым. Ачмурэць, мы 3 гадзіны яе гуляем, і не вылетела. Дагэтуль. А, яшчэ апдейт прыляцеў. Цудоўна. Гульня вылетела, зараз абнаўляецца. Зараз дайце момант яшчэ. Добра, што інтэрнэт хуткі. Гульня вылетела, каб навіцца, мне падаецца, прыкладна так. Это праблема на шмат такіх гулень з вялікім вольным светом. Так, просто Стыкса гэта больш за ўсё змардавала з таго, што не проста контента стала менш, а геймплейна стала нормально. Ну, яно геймплейна яны напоўнілі. Просто быццам бы яны такія, ну вось, мы... не, ну ладно, глядзіце, звычайна, калі сусвет пашыраюць, гэта просто, у нас было 10 розных дамоў, а мы зараз вось гэтыя розныя 10 дамоў раскапіруем на цэлы горад, так, атрымліваецца тебе горад, які складаецца з аднолькавых дамоў 10, так. Вось гэта хрень атрымліваецца. Стыкс гейм-дызайна, ну, типу, у якасці дызайна ўзроўняў, яны маньякі, яны прям прапрацавалі, лакацыі добра зробленыя. Вось, лакацыі прэтэнзій няма. То бок самая моцная частка папярэдніх 2 Стыксаў усё яшчэ захавана ў 3. Гэта складаныя, шматпавярховыя, комплексныя ўзроўні, якія працуюць як такая прям пляцоўка для гульні гобліна маленькага, які можа лазаць паўсюль. Гэта крута, гэта прям крута. А вось тое, што было астатнія 2 другіх бакі, якія супер прям цягнулі гульню наверх, гэта ў першым Стыксе ачмурэнна было цікава назіраць за сюжэтам, калі ты пачынаеш вось гэта павароты яшчэ атрымліваць. Было ачмурэнненька просто, кайфова. То тут гэтага няма. Нават другая частка, якая па сутнасці больш такая, ну, без супер там звыш паваротаў нейкіх, яна хоць штосьці давала, яна давала наступную зачэпку, што мы робім і навошта мы робім. Зараз у нас зачэпка няма, я ўжо 4-я ітэрацыя збора гэтага самага кварца, я просто збіраю кварц, і ўсё. І мне даюць невялічкую катсцэнку, і можа быць адзін узровень, які спецыяльна зроблены, каб развіць трохі сюжэт, але сюжэт пакуль ніводная сюжэтная лінія, якая не была закрыта ў другой частцы, пакуль не плануе закрывацца, а сюжэтныя лініі, якія адкрыліся ў 3-й частцы, то таксама не спяшаюцца закрывацца. У нас усё яшчэ як бы падзахрасла гісторыя. Гэта праблема. Давайте паспрабуем тут пролезть. Оп. Иди проверяй.
Так. Так, это было нічого. Просто ветер адчыніў здаравенныя дубовыя дзверы. Нічога дзіўнага. Небачнасць. Let's see. Use the middle handle only once. All right. The next Добра. note is in the treasure room. Другая нотатка. Сабраная третья. Гісторыя захрасла, нясіце новую. Насамрэч, тыпу, не хапае развіцця сюжэта. Адзінае, што дадалі ў лор па сутнасці постфактум, і гэта не важна насамрэч для развіцця другой часткі. То бок, у другой частцы просто ўсё шло да вайны, да прям канфлікта масавага, да праблемы гобліна і, ну, таго, што стыкса могуць забіць. То бок, гэта, ну, адчувалася, тыпу, канцоўкай. І што гэта ні халера не развязана, і было супер цікава, як жа стыкс будзе гэтага выкручвацца. Трэцяя частка просто забыла пра гэта. Альбо я не зразумела сюжэт другой часткі, альбо гульня просто забылася, што такое існавала ўвогуле. Што гэта было важна. Блин. Куда меня закинем? Let's take a look. А ёсць нейкі яшчэ альтэрнатыўны шлях? Мне падаецца, там нармальны шлях, просто што не самы ўдалы. Зноў жа шмат бурштына сышло. Я не упэўнены, што я магу тут нармальна вылезці. Блин, реально я не могу там нормально просто вылезти. Хотя идеальное подавалось бы место. Я просто хотел бы праз яго выбираться, мне патрэбна трапіць ту участку. Ну, яшчэ раз паўтарым. Оп. Можа быць, дзесьці яшчэ. Было б няблага, конечно, сабе шкляночку... О, шкляночку бурштына зрабіць. Вось так, каб яна была. Бутэльку скрадзем. Блин, а дзе? А дзе тады мне... Не, гэта ўсё яшчэ адзіны правільны варыянт уніз пайсці. Просто што можа быць дзесьці абысці яшчэ. Чалавек захрас у падлозе. Адпачывае, хлопча. Бачыце там праблему ў яго? Return of Obra-Dinn. Дзякуй вялікі за Obra-Dinn. Так. That's better. Так. Табе выбач, мужик. Табе не пашчасціла. І гэта я, блин, гулец пацыфістаў устался. Вось што... А, ну яшчэ, дарэчы, наконт мінусаў. Мне вельмі падабаецца ў стэлсах стыль праходжання якраз такі незаўважны. А гэтая частка мяне прям прымушае рабіць рэчы, якія мне не хочацца. Таму што гэта настолькі прасцей. Настолькі прасцей. Абсурдна, ты па 3-4 чалавекі стаяць глядзяць на одну кропку, і адзінае, што я магу нармальна зрабіць, гэта па сутнасці, ну, забіць гэтых людзей. Мне прасцей гэта зрабіць. Таму што бурштын, ну, скончваецца, і мне зараз яго не хапае бясконца. Таму што што? Таму што я яго карыстаў на небачнасці сваю. Вось, дарэчы, з гэтымі чэламі я магу, у прынцыпе, здабыць сабе трошкі рэсурсаў. Так, там ёсць бутэлькі. Так, яны нешта пачулі, але не ўпэўнены, што яны пачулі. Зараз яны спакояцца. Вось, ну і тое, што ворагі не могуць мяне часта паўсюль пераследаваць. Гэта была праблема ў першай частцы, але такіх месц, ты кожную лакацыю, кожную пакой, ты думаў, як яго прайсці, гэта было пазлам.
Ось, зараз гэта не пазл, зараз гэта просто непрыемнасць. Так, он там агрэсіўная. Ты чел не будешь патрулировать? Не будешь. Тебе подалося. Нічого не було. Ти побачив просто щось, тобі подалося. And the last note reads, use the right handle twice. So the combination is use the left handle twice, middle 2-1-2 and комбінація. the right handle twice. All right, time to make the bells of the slums ring. I already have the perfect look. Це Дона. Так, і ми у гэты самае. Нам патрэбна ў звоны пазваніць. Толькі гэта далёка. А рынку і карчма. І, дарэчы, мне ў любым выпадку туды ўніз патрэбна, так што карыстаемся гэтым. Так, там чел усё яшчэ захрашы ў сцяне. Мне патрэбна выбрацца адсюль. Ёсць нейкія добрыя простыя выхады? Мне, па сутнасці, патрэбна акно, у якім я магу ўзяць ды проста тэлепартнуцца скрозь яго. Вось, напрыклад, топ-1. Гульня невялікая, задумка цікавая, стыль незвычайны, сюжэт насычаны. Так? Гульня не павінна быць гіганцкай. Типу... Хаця гэта, ну, каму як. То бок, ну, я лічу, што ў стыксе ў гэтым трошкі паднадушылі. Так, пячатку гэтую, канешне, хацелася бы скрасці. Проста гэта выкарыстае бурштын, які мне і так патрэбны. Ён мне рэальна спатрэбіцца на потым. Ёсць выхад яшчэ які-небудзь? Адсюль. Праз вось гэта акно не змагу тэлепартавацца, таму што там няма прыступачкі ніякай няма. Блін, тут таксама нічога няма. Як мне адсюль выбрацца-то? Зараз паназіраю за гэтым ахоўнікам, можа быць, я атруту яму падкіну. Я люблю адкрытыя светы, я таксама іх люблю. Ніякай прэтэнзіі няма. Проста што адкрытыя светы патрабуюць шмат бюджэтаў. І адкрыты сусвет не мае сэнсу, калі вы не можаце яго закрыць новым контентам. Таму што гіганцкі сусвет, альбо ў ім павінна быць штосьці, што вы будзеце рабіць, і гэта будзе апраўдана, што чаму там нічога не адбываецца ў гэтым сусвеце. Напрыклад, я зараз прыкінуў, я часта ўзгадваю гэту гульню, DayZ. DayZ гіганцкая колькасць прастор, у якіх нічога не адбываецца. Але гэта частка, ну, тыпу, тэмпа гульні. То бок, калі вы ідзеце, там, не ведаю, 3 гадзіны кудысьці, прыходзіце, і там вы атрымліваеце одну кулю ў галаву, і канец гісторыі. Это напружаны момант. То бок, нечакана атрымаць сабе кулю ў галаву, гэта у наступны раз вы будзеце вельмі асцярожным. Вы будзеце, усе гэтыя 3 гадзіны вы будзеце ў напружанні, у экшэне. Разумееце, так? Але гэта зусім іншае, то бок, ну, гэта як сімулятары некаторыя, яны таксама часта нічога не адбываецца на працягу доўгага часу. Просто далёкі доўгі сусвет, у якім можна шмат, ну, ты не той, каб шмат чаго робіш. Вось такое. І гэта нармальна, гэта не праблема. Просто калі ў цябе сюжэтна арыентаваная гульня, у якой асноўная гэты самы сюжэт, ну, сусвет як бы пабудавана нармальна. У мяне ўсё роўна ёсць прэтэнзіі да лакацый некаторых, таму што калі мне ставіць квест, што знайдзі такую-то штуку, і я яе, блин, шукаю, хрен ведае колькі, то становіцца падазрэнне, што яны неяк ненармальна мне патлумачылі, што дзе знаходзіцца. Таму што некаторыя часткі сусвета просто ты такі, а я дакладна ў гэтай лакацыі? Вось, ну, трошкі газлайціць. Або як у GTA горад зачынен, таму што табе няма чаго там рабіць. А у GTA глобальна, калі, ну, дастаткова, калі вы нарабілі дастаткова контента ў GTA, то я кажу пра Vice City, пра San Andreas, таму што я далей за San Andreas, я 4 пачынаў, і ўсё, я зламаўся там, карацей. Так, я чыню? Так, гэта чал усё яшчэ спіць.
Добре. Узяць той же Сан-Андреас, так? Па сутнасці, калі вы закрываеце нейкую лакацыю, вам не толькі штосьці ёсць там рабіць, калі у вас там няма квестаў, калі у вас там няма дадатковых заданняў, вы туды не ходзіце, гэта нармальна для адкрытых сусветаў. То бок, па сутнасці, гэта проста абірай контент, які жадаеш, вось так, вось яна розніца атрымліваецца. Блин, я не долечу туды, так? Я не долечу. Don't look down. Нормаль долечу. Опанькі. Я малю гэтага інквізітара прызямліўся. Дарэчы, нельга карыстацца мясцовым кропкай перасоўвання, якраз такі тут у карчме. Я просто не думаў, што яна мне патрэбна будзе, але як вызначылася патрэбна. Потому што квесты спачатку не сюды вели. А што там? Ага. Каб зноў карыстацца, мне патрэбна вызваліцца ад людзей на гэтай лакацыі. Оп. Тебе падалося. Тебе падалося, ты нікога не знайшоў. Я збіраўся высугнуцца трошкі і скрасці ў яго бутэлечку на баку. Зазірае там. Правярае. Вельмі цікава, мужик. Давай, шукай. Усё яшчэ не можа знайсці? Дзіўна. Я, дарэчы, зразумеў, чаму ўсе хаяць місію з цягніком у Сан-Андрэас. Зараз вырашыў першы раз прайсці з біолокалізацыяй, гэта проста жах. Я не памятаю, я памятаю, што гэтую місію не з першага раза прайшоў. Але не памятаю, каб я прям меў праблемы вялікія. Але я з тых пачвар, што місію з верталёцікам добра робіць. Я той чалавек, які прыходзіў да сяброў, каб праходзіць ім місію з верталёцікам. Ось, каб вы разумелі. Это вось гэты знакаміты верталёцік, які людзей ламаў. То бок мяне людзі заклікалі. Яны такі, вось гэта чал робіць місію з верталёцікам. Я такі, окей, я прыйшоў, зрабіў місію з верталёцікам. Чел, а ты можаш, кай ласка? Тебе там усё яшчэ шклянка гэта павінна быць. Куды ты шклянку падзеў, мужик? Ты выпіў яе? Ты што? Яна ж моя была. А, вось яна, а зараз яна нешта бачная, незразумела. Я спадзяюся, гэты здаровяк абап'ецца і адкінецца. Таму што ён адзіны праблемны тут з іх усіх. Астатнія проста перарэзаць. Верталёцік у Вайсіці, так. Нашу шклянку, так. Верталёцік ізі, так. Не, ну верталёцік не ізі, так, да, будзем шчырамі, так. Я разумею, што ён для большасці гульцоў насамрэч праблема. Але ён не настолькі прям, ну, нейкая жэсць. Кіраванне крываватае і важная штука, што лепей у пачатку рабіць, там атрымліваць ты па будынку лётаеш, так? Прасцей зарабіць спачатку паралёт на самы верхні паверх і потым уніз. Не ведаю чаму, але я так прасцей. Ну, я не ведаю, я так пачаў рабіць, і мне было тады Мужик, ты будзеш піць сёння? Ён адшмурыў, ён не п'е. Вадзічкі папей, мужик. Ладно, хрен з ім. Цела заўважылі. Здаравяк не п'е вады. Якую патрэбна. А, ён заўважыў мяне? Ты божухна. Ладно, забівайце, карацей, мяне, здзяўбалі. Мне падаецца, там зламалася проста нешта. Ён павінен папіць вадзічкі, каб атруціцца і здохнуць. Я ледзь, але прайшла, наколькі памятаю, хаця зусім драбязойка крыварукай была. Ну.
Я б не сказав, що він прям простий. Ну, типу, все одно треба розуміти, що з розним досвідом. Але я тоді був, ну, я і зараз, блін, задрот. Ось тому для мяне гэта не такая прям нейкая штука, потому что мне просто тупо, ну, так, незручнае кіраванне. Так, яно незручнае, это правда. Але робіцца. Зрабіць магчыма. Верталёцік больш мем, чым праблема. Ну, блин, слухай, калі б ён не быў праблемай, то мяне бы гэтае самае сябры не заклікалі на гэта самае, ну, на тое, каб я ім праходзіў яго. Калі б яно рэальна не было бы праблемай, то гэта просто не існавала бы як факта. Але ён існаваў, то бок я разумею, што ён быў складаны людзям навокал. Ён не быў складаны мне канкрэтна. Так. Мне падаецца, я стыксу вопратку пераапрануў, таму што ён не такі фіолетавенькі быў, я нейкі скінчык апрануў. Ну, реально, мне падаецца, стыксу зараз нейкі скінчык нашоў. Вось зараз ён ваду п'е. Хутчэй за ўсё з-за таго, што ён тады мяне заўважыў і неяк зламаў сабе алгарытм. Дадзім яму пахадзіць, а я пакуль чат пачытаю. Я памятаю місію з Марозівым у Вайс-Сіці, яна была цяжэй для мяне. Там нешта памятаю, але там просто гэты грузавічок такі таксама дрэнна кіраваўся, так? То бок ён быў не хуткім. Я па-мойму, складаныя высокія ўзроўні піцы, развоза піцы, вось там мне было складана. Ну, не той, каб складана, типу, гэта прям спідранчык такі, ты прям на адреналіне сядзіш. Таму што там прям вельмі агрэсіўна прыходзілася гуляць. Верталёцік быў метадычным і такім спакойным. Оп, чел. Прям мінус. Зваліўся яшчэ ўдала, так. Добра, мінус 1. Гэтага можна ўвогуле апошнім пакінуць. А ёсць дзе скінуць іх, не? Рай там нейкі. Вось такое. Дзе мой кантроль розуму? Вось мой кантроль розуму. Чел. Пум-пурум-пум-пум. Пум-пурум-пум-пум. Мы ідзем да краю. Не магу. Блин, а тут не разбіцца. Што можна зрабіць? Можно где-нибудь разбиться? Блин, ладно. Давайте яго адвядзем у бок і тэлепартуемся просто да яго. Што цікава, час не абмежаваны нейкі. То бок гэта ўсё цягнецца і цягнецца. Не халеры моцны майнд-кантрол. Ён каштуе амаль нічога, каб вы разумелі. Адзінае, што гэтыя інквізітараў нельга гэта кантроляваць. То бок звычайную ахову можна, а інквізітараў не. Нормально, тут падыдзе. Усё, мінус чел. Там людзі ўнізе могуць здзівіцца. Так, вось гэтых інквізітараў ўжо нельга так рабіць, так? Оп, мінус ахоўнік. Who needs a zip line when you got this? Місіі на час або таймінгі для мяне заўсёды непростыя. Так, яны ў старых гульнях яны жорсткія былі. Цікавая штука, з якой таксама для мяне было здзіўленнем, лічыцца, што гульня Кароль Леў на Сегу, яна тыпу супер складаная. Яна тыпу прям складаная. Для мяне гэта было вельмі дзіўна. Ну, типу, я просто праходзіў, я шмат разоў яе праходзіў. Мне было Аладдін і Кароль Леў. Ачмурэныя гульні просто. Вось. І я спакойненька неяк
для мяне здзіўленнем было постфактум, таму што гэта не ў нашым, ну, мне ў сяброў мала ў каго гэта гульня была. Але тады гэта было, тыпу... Ну, я постфактум, я кажу, я потым даведаўся. На роликах на ютубе такія, ну, амерыканцы такія, о, блин, вось гэта была прям супер складаная гульня. Я такі, што? Што там было такога? А калі я так скінуў, яно ж не зачэпіць вось гэтага чала, так? І мне патрэбна шкляначку кінуць усё ж такі. Вось так прыкладна. Давайте, заходзьце. Упс. Застаўся апошні. І мы можам зноў адчыніць эту лакацыю Дзепелінаў. Я амаль нічога не памятаю з Vice City, але вось нейкія праблемы з полем для гольфа ў памяці адклаліся. Вось толькі што там было, не ўзгадаю. Я шчыра не памятаю поле для гольфа там. Ну, каб там штосьці было ўвогуле. Але гэта было так даўно, што магу і забывацца. Складаная для спідранераў ці для ўсіх? Не, для ўсіх тыпаў. Раз. Два. Раз. Два. Два. Оп. Так, гэта адключы. А, і патрэбна гэта ў 3 месцах зрабіць. Зразумеў. А гуля мяне захавала? Не захавала. Давайте на усялякі палётаем. Я, дарэчы, не ўпэўнены. А карчма мне які квест дадатковы? Мне проста не на нейкую тут. А, Вейлін Відоу Таверн. Вейлін Відоу гэта якая карчма? Гэта вось яна? Гэта яна. Што мне тут патрэбна знайсці? Просто давайте гэтую штуку зробім адразу. Чысты кварц. Добра. Я так разумею, дзесьці ўнізе, так. Давайте па карчме палазім. Просто зараз, як звычайна, я тут... Хаця бы я ведаю, што гэтая карчма, гэта вось адна карчма, і гэта адзін будынак, гэта ўсё адна карчма. Вось гэта мяне ратуе зараз. Я магу там больш аглядзець галоўную залю, адразу пабачыць, што дзе. І я ўжо... Не, гэта не кварц. Это просто штука. Ось, дарэчы, гэта здаравяк. На яго гобліна можна закінуць? Давайте яму гобліна падарым. Просто кварц можа быць як унізе. Так, і ў нейкіх пакоях. А пакоі складаней праглядаць. Ось гэта чел. Він там змагаецца з гоблінам. Мне цікава, ён яго пераможа? Ён яго пераможа. То бок тэарэтычна, калі бы я на яго напаў у гэты момант, я мог бы яго забіць, так? Тэарэтычна. Магчыма. Я не ўпэўнены. Так. Ресурсікі. Давайте тады... Блин, мне просто трэба ведаць, гэтых рыцараў можна забіваць вось такім чынам? Гэты чел ідэальна падыходзіць для праверкі. Оп, валяецца, адпачывае. Блин. Ні халеры няма. І вось так патрэбна кожны пакой праверыць. Адмычкамі тут не напасешся гэтых адмычак на такое. Вось туды. Так. Ён там псіхуе. Зараз трывогу падніме яшчэ. Добра. Толькі вось нічога ён зрабіць не можа. Іранічна, так? То бок, як бы ворагі могуць быць неважна колькі складаныя, але ён проста не можа нічога мне зрабіць, таму што я магу забрацца, выбрацца праз любое амаль акно. Яго няма ніякага кантролю над сітуацыяй. Да блин, а чаму ты разгортваешся сюды ідзеш? Пачвара-то.
Я думаю, распрацоўшчыкі тады лічылі так, вось наш Алесь, тэсціроўшчык, можа прайсці місію за 30 секунд, значыць і гулец зможа. Алесь праходзіў яе 100-500 разоў, але нам пох. Ну, не ведаю, я не ведаю. Оп. Тыпу, вось пакуль ён з ім змагаецца, я тэоретычна магу зняць... О, блин, і гэта мяне... Добра. Упс. Не спрацавала. Вітаю, Волчара. Вітаночки. Трэба ўжо скончваць, насамрэч. Па часе так там. Але я думаў, я зараз хуценька чысты кварц забяру. Ага. Вельмі хуценька. Вось зараз толькі з гэтай карчмы. Я нават ведаю, што ў гэтым будынку. Я зараз просто у наглую буду абшукваць. Просто таму, што інакш гэта займае просто мільён гадоў. Я запашваю Дайсона эзотерика. Блин, жадаю праверыць яго. Ён падаецца цікавым. О, гэта не ён? Вось там унізе, сам нізе. Падаецца, гэта ён. Не, гэта не ён. І як нахрен так? Я реально, я просто сунуся, каб праверыць. У нейкам пакоі, то бок ва ўсёй карчме мне прыйдзецца прасавацца па ўсіх пакоях, каб знайсці які канкрэтна. Таму што іншых варыянтаў я не бачу. Ну так, варыянтаў няма. Толькі адкрываць усе дзверы. Не тут. Блин, ну я не ведаю нават. Вось тыя дзверы могуць быць. Это таксама на вуліцу вядзе. Добра. Я ў дэманы гуляла каля 12 гадзін. Ні халеры сабе дэмка там. Это один дзень у гульне. Яны гумар нам... Яна гумарная і вельмі лёгкая па настрою. Круто? Не, яна выглядае цікава і неяк у стылі, карацей. Ну, типу, я думаю, што гэта ідэальны варыянт для падаражання дыска Элізіуму. Гэта было вельмі блізка і відавочнае насамрэч рашэнне. Я яго хаўрусніка літаральна каля яго скраў. Божухна. Што зараз адбылося? Я літаральна, ну, то бок... Не могу это нават опісаць. Жесть. Ладно. Абсолютно абсурд. І гэта ўсё яшчэ не гэта самае. Няма кварца. Я просто хаджу, я кожны пакой чышчу, забіваю усіх па дарозе, і ўсё роўно не магу знайсці гэты кварц. Дзе? Дзе гэты кляты кварц-то? Ходзіш як у сябе дома. Дык вось, у гэтым просто абсурд. Я, як бы адчуванне стэлса знікае. Чым далей мы вось так забіраемся, тым больш становіцца ставіць сабе выпрабаванне не забіваць чэлаў, гэта просто, ну, пакуты. Абсолютна не патрэбныя. На высокай складанасці, на максімальнай складанасці на гобліне гэта... Типу, адзіна магчымасць і, што цікава, у мяне няма інструментаў даследавання.
Я не магу стварыць клона, якога магу кантроляваць, што ўвогуле абсурд для першых двух частак Стыкса. Гэта была прям асноўная фішка серыі, што ты можаш клона стварыць і пабегаць ім. Вось. Зараз я гэтага зрабіць не магу. Блин, ну я не ведаю. Ідзем далей. Мы просто реально вось метадычна, кожны заход, кожныя дзверы. Так, я ўсе тут дзверы адчыніў. Усе. Добра. На версіі я ўжо ўсе дзверы адчыняў. Я ўжо хадзіў там паўсюль. Абсурд. Так, дакладна, я гэта ўсё правяраў. Так, верхні паверх ёсць. Сярэдні ёсць. Ніжні застаўся, але мне падаецца, я і ніжні праверыў. Зноў ён... божухна, гуня, ты мяне час часу просто дабіваеш. Хутчэй за ўсё, ведаеце, ён не у карчме, а каля карчме. Ведаеце, просто абы-дзе каля ў гэтым раёне. Вось такая хрень, хаця апісанне кажа дакладна, тыпу, у карчме. Бесіць? Вось, карацей, мае сэнс на самы верх гэтай карчмы, карацей, залазіць куды-небудзь. Можа быць, вось там увогуле дзе-небудзь. Адкуль я ведаю? Можа быць тут. Не. Можа быць, увогуле ў іншым будынку насупраць. Магчыма. Таму што гульня так працуе. Блин. Уляцеў далёка. Ладно, хрен з ім. Я буду уже гэта можа заўтра калупаць. Дарэчы, наконт заўтра. Я не ўпэўнены, што я буду рабіць заўтра. Можа быць Стыкс, можа быць, я буду правяраць нашу версію, тэставаць яе. На стрыме прям буду збіраць, тэставаць, выпраўляць, можа быць, штосьці зноў запускаць і карацей вось гэты цыкл. Таму што яна не правераная, а я жадаю на гэтым тыдні абавязкова яе выкласці. Просто мне яшчэ акрамя гэтага патрэбна будзе вычытаць яшчэ адзін дыялог, які таксама можа заняць, як і папярэднія 10-6 гадзін на тое, каб вычытаць. Калі так, то, блин, гэта я буду вельмі доўга рабіць, я ждаў бы як бы скончыць. Закрыць пытанне з версіі 0.2.5. А ворагам пофіг, я тут ужо абсолютно наглею. Ну реально, я просто, типу, абсолютно хаджу, где ожидаю. Ну, добра. Добренько, я буду зараз вас далей перадаваць, таму што нешта не ладзіцца ў мяне з гэтым кварцам. Прям не ладзіцца. Блин, можа быць, варта гэты, хаця бы упэўніцца, што гульня захавалась, таму што я тут шмат чаго праверыў, пазбіраў. Ресурсы вось гэта ўсё, каб пад потым не рабіць. Зараз я прымушу гульню аўтазахавання мне зрабіць. Толькі... Так, як мне так залезці назад. О, нет, ты трупы знайшоў, які каля цябе быў. Зараз. Ну что, ёсць? Ёсць. Я адпраўлю галоўнага героя на Запелін, таму што там дакладна павінна спрацаваць захаванне. А трэба было ўдзельнічаць у бета-тэсце. Я думаю, што на бета-тэсце ўжо было позна, ён жа ўсяго там за месяц, за два да канца. Вось. І пры гэтым пачатак гульні добры, пачатак гульні моцны. Калі б мне паказалі, тыпу, пачатак гульні, я бы такі, о, круто, усё добра, разумееце? А паўнавартасна нагуляць, тыпу, 8-10 гадзін, калі б я нагуляў 8-10 гадзін, я бы сказаў, што не, гэта не працуе, гэта разваліваецца праз пэўную колькасць часу. Гэта хрень атрымліваецца. Вось, ну да ладно, гэта ўжо, як бы, як ёсць. А чаму так... Цёмна на дзіўна неяк на караблі. У мяне нават фебісы правіслі, не халер сабе. Это супер дзіўна. Так, наверх. Дзе шлях наверх мой? Ожидаю на дворы паглядзець. Ну, реально на дворе змянілася. Слухайте, а што калі я перасоўваюся паміж лакацыямі, змяняю дзень-ноч? Просто я не разумеў, што гэта не ад сюжэта залежыць.
Ну-ка, ну-ка, давайте-ка вернемся на стену. Так, і до карчми. Наркоманом пошукає закладки, бега каля карчмы, літаральна яно. Не, падаецца, гэта самае. Яно змяняецца, але неяк толькі для дырыжабля. Так, час той же самы падаецца. Просто мы ведаем, што дзень-ноч змяняюцца ў гульні, так? Але, ну, я думаў, што ён ад сюжэта змяняецца. Тут вось было бы круто, калі б ён не ад гэтага змяняўся. А літаральна ад таго, што калі мы у які момант мы прылятаем сюды. Вось. Ну, просто цикл дзень-ноч типу прикручаны. Хотя ладно, хрен за ім. Добренько, чат. Я зараз передаю вас далей. Я ждаю вам добрага дня, добра вам працаваць, калі вы працуеце. Калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. Заўтра, можа быць, мы будем гуляць у Стыкса, можа быць, мы будем рабіць версію Disco Elysium, тэставаць яе, выправляць нейкія хібы. Я дакладна ведаю, некалькі дакладна ёсць, але я яшчэ пагляджу. Вось. Таму, зараз я вас перадам далей. Далей у нас, что у нас есть? Кто у нас есть? Я бачу Богему, я бачу Незнарок, я бачу Міхася Гарезу. Что усе стрымяць? Ачмурэць. Ладно, полетели до Богемы. До побачення.